Пам-пам-пам. Видик. Самый час для этих самых. Для того, что адзінае мне засталося, што магу ўжываць, гэта энергетыкі. Все. Ну, так ты само докатился. Это же для зумеров. Я ведаю. Я хочу себе довести до панічнай атаки. Адзінае, мне падаецца, што можа выклікаць энергетык. Бо я сёння прачнуўся у 6. Я падняўся і паехаў у Воложин. Каб вы ведалі, я таксама задаваўся гэтымі пытаннямі, навошта я паехаў у Воложин. Не, трэба было па справах. Па справах трэба было ехаць у Воложин, і вось і туды 100 км, назад 100 км, там. І што я вам магу сказаць пра Воложин? Такія вось назіранні чалавека, які там пабываў уже не адзін раз. Па-першае, там у цэнтры горада на плошчы знаходзіцца, я не разбіраюся, што як адрозніваецца, што такое там базіліка, што царква, што там, ну, касцёл царквы зразумела, але што там базіліка, што не базіліка, не ведаю, мне чамусь захацелася назваць гэту пабудову базіліка. Базилика — это трава такая, коли ты не видел. Ну, а базилика — это вялікая трава. Ну, гэта ж базилик, напэўна, ну, называецца вялікі царкоўны рэлігійны будынак. Карацей, там вялікая выява вока у трохкутніку. Разумееш? То бок, это офіс масонаў у Воложине нейкі. Вось так, ну, ты паглядзі просто, як это выглядае. Такая смежная пабудова там стаіць у цэнтры горада. Па-другое, акрамя гэтай пабудовы, там нічога больш няма. Воложине, ввогуле? Не, ну там ёсць яшчэ нейкая там царква. Карацей, у цэнтры горада, вось на галоўнай плошчы, там знаходзіцца іспалком. Вось гэта пабудова з масонамі. Ой, выканкам, прабачце, выканкам. Вось гэта пабудова з масонамі і яшчэ некалькі страшных пабудоў. І ты глядзіш, разумееш, што гэта нібыта горад пасярод проста поля з усіх бакоў абдзімуваецца. Там ні дрэваў, нічога нібыта няма. Ну, такі, зразумела, там гэта ўсё ёсць, але па адчуваннях ты нібыта вось просто ў цэнтры поля пабудавалі выканкам, вакол яго яшчэ некалькі вось такіх вось будынкаў не вельмі, ну, типу такого. Ну, уражанне не самае прыемнае, я вам скажу, ад гэтага ўсяго. Вось, я з'ездзіў, прыехаў, і так што энергетика за ваше здароўе. Ты так сказаў, нібыта Воложин — это ўвогуле, там нічога няма. А ну, там нешта там ёсць. Дамы ёсць нейкія, вон жа. Ну, людзі ж нешта жывуць. Сектор ёсць нейкі. Ну, там нават ёсць тыпу шматпавярховікі нейкія. Ну, не дарэмна ж гавораць, Воложин хрэново расположен. Ось. Ну, так што, ну, з'ездзіў, паглядзеў, і добра, што вярнуўся ў Новагрудак. Новагрудак, дарэчы, падаецца ўсё... Ён падаецца меней, чым Воложин, але неяк утульней. Не ведаю. Можа быць, што Воложин нібыта ў ім нічога не захавалася старога, а ён такі савецкі горад нейкі. Просто звычайны савецкі горад. Хаця пры гэтым у яго даволі глыбокая гісторыя. Ён даволі стары горад. Ён стары, ну, па-першае, Новагрудак, ён амаль што ў 3 разы больш па насельніцтву у параўнанні з Воложиным. Все-таки Новагрудак лепш знаны. Нічога сабе, гэта нечакана. Я наадварот думаў, ну што, Воложин, я пакуль праз яго праехаў, праз прыватны сектар, ну, ён, падаецца, больш. Хаця і Новагрудак, калі так падумаць, это я просто яшчэ не ва ўсіх яго частках і быў. Ён таксама, калі пачаць ехаць, ну, можна сустрэць цікава, конечно, раёны, і новыя раёны там будуюцца, так што не ўсё яшчэ так хрынула, яшчэ жыве яшчэ малая Беларусь. Ось. Так, сапраўды ёсць. Усім прывітанне, гэта 43-й нумар Відзіка. Мы, пэўна, апошні раз мы называлі нумар нашага Відзіка, калісьці это было 36-й, можа, які. Ну, то бок ужо неяк даўно, я не памятаю, каб мы прадстаўляліся. З вамі ў віртуальнай студыі Яўген Рудзі, аўтар аднайменнага канала Рудзі пра відэагульні, а таксама канала Ягоны хутар, дзе расказвае пра будову свайго хутара. Нарабіў каналаў чалавек. Ой. Лепш бы што карыснае рабіў, а то яна толькі каналы гэтыя стварае. Плітку кладзеш, слухай. Нарэшце, як трымаецца плітка твоя. Ну, вверх пакуль не паляцела, але мне напісалі, што яна абавязкова... Хрэнова паклаў. Ну, а як?
Ну, а хто б мне сказаў? Добра паклаў, сказалі толькі тыя, хто, як і я, ніколі не клаў. не клаў. Все астатнія сказалі, што нешта з ёй будзе не так. Сказалі, што яна падымецца абавязкова. Я не пытаў, чаму, калі канкрэтна. Бо гэта ж таксама сказаць, яна разбурыцца і праз 50 гадоў. Ну, праз 50 гадоў шмат што разбурыцца. Казалі, яна падымецца. Што канкрэтна гэта мелася на ўвазе, як гэта будзе выглядаць. Можа трэсне, можа рэпне ад перападу тэмператур, не ведаю. А праз што яна павінна падняцца? Ну, чалавек сказаў, што падымецца. Што крыва паклаў? Як ён проста адсачыў гэта па вось гэтым момант? Ну, можа, глядзеў. Ну, можа, там же бачна, як я на мазюкі у мазюкі, можа, я там не той слой, можа, не так неяк выкладу, не ведаю. Ну, я ж не буду адмаўляць того, што ёсць больш прафесіяналы ў інтэрнэце. Хто гэтым займаецца. Хто гэтым мінімум займаецца, ці мінімум клаў не адзін раз, як я. Ось, так што... Ну, будзем спадзявацца, што прытрымаецца 50 гадоў, а далей табе, пэўна, ўжо не трэба будзе. О, гэта дзякую, конечно. Ось на гэтай негатыўнай ноце мы... Потым ужо ніякай ванны, будуць это вільготныя сурвэтачкі. Мыць будуць мяне іншыя і не ў ваннай. І касцюм набываць з ботамі. Давай сёння паспрабуем укласціся ў 1,5 гадзінкі. У 1,5? Ну так, каб доўга зацягваць. Давай. Наш рэкорд, зробім гэта як мага больш шчыльненька. Паговорам пра ўсё тое, што адбылося за мінулы тыдзень з мінулага выпуска Відзіка. І ў першую чаргу, пэўна, я б хацеў пагаварыць, ну, закрануць тэму, якую мы закранулі мінулым разам. Гэта новыя ноутбукі Microsoft на ARM. Усё ж такі ў панядзелак адбылася кейноуты, прэзентацыя Microsoft, дзе яны расказвалі, як зараз будуць выглядаць па-новаму іх ноутбукі. Па-першае, гэта будуць ноутбукі на ARM працэсарах. Архітэктура такая ж, як у мабільных працэсараў, а таксама у працэсараў, якія зараз усталёўваюцца ва ўсе новыя ноутбукі Apple і нават планшеты Apple. Гэта серыя M, M1, M2, M3 і зараз у iPadах там M4 дайшло да гэтага. Гэта ўсё ARM працэсары, яны лічацца больш энергаэфектыўнымі, яны лічацца на прыкладзе Apple, можна сказаць, што іх працэсары Apple Silicon серыі M, яны апынуліся з даволі такой уражвальнай прадукцыйнасцю, добрыя па энергаэфектыўнасці, доўга трымаюць зарад батарэі. Гэта ўсё выдатна, дзякуючы чаму гэтыя ноутбукі зараз карыстаюцца такі даволі вялікай папулярнасцю. І амаль што 4 гады лічы, што Microsoft не было віндзе, не было чым адказаць усім астатнім стваральнікам, вытворцам ноутбукаў на віндзе ці на іншых, на Linux, напрыклад, таксама не было чым адказаць Apple. І вось гэты момант настаў. Microsoft анансавала выхад новых ноутбукаў пад брэндам Copilot плюс PC. То бок гэта будуць ноутбукі, якія будуць падтрымліваць працу з штучным інтэлектам, нейкім чынам будуць сертыфікаваныя пад працу з гэтым штучным інтэлектам, і зразумела, там будзе нейкая кнопачка Copilot, ты ціснеш, у цябе з'яўляецца гэты твой асістэнт штучнага інтэлекту, якого ты там пытаешься што рабіць, і таксама будзе падтрымліваць шмат яшчэ нейкіх іншых функцый штучнага інтэлекта, якія будуць убудаваныя ў Windows, якія змогуць працаваць на гэтым жалезе, якое будзе сертыфікаванае на гэтых ноутбуках. Вось, гэта будзе, дарэчы, Copilot плюс PC ўсё ж такі тычыцца не толькі ARM працэсараў, вось гэтых энергаэфектыўных ноутбукаў, а таксама і ноутбукаў, якія будуць вырабляцца на Intel, таму што, як кажуць, там будзе асобны нейрапрацэсар, які будзе займацца вось усім гэтым апрацоўкай, працай са штучным інтэлектам. Будзе ён займацца асобна, вось гэтыя інтэлаўскія, квалкомаўскія працэсары, яны ўжо будуць займацца чымсьці больш такім звычайным. Вось, і прадэманстравалі ноутбукі. Apple показала, што гэта будуць за новыя ноуты.
што яны будуць працаваць на гэтых самых працэсарах ад Qualcomm, той самай Qualcomm, якая робіць ARM-чыпы для мабільнай тэхнікі, для не ноутбукаў, для гэтых смартфонаў, для планшетаў. Вось, і такім чынам Apple зараз уваходзіць у стадыю канкурэнцыі нарэшце з макбукамі. Яны на трансляцыі вельмі шмат дэманстравалі магчымасці гэтых сваіх ноутбукаў, параўноўвалі напрамую іх з тым, як працуецца гэта ўсё на MacBook Air, здаецца, з M3 чыпам. Яны там дэманстрыравалі, наколькі хутка адбываецца, да прыкладу, экспорт нейкіх аўдыофайлаў, відэафайлаў, фатаграфій, усяляка такого, апрацаванага ў рознага кшталту праграмах. Напрыклад, зараз, я так разумею, гэта яны паказваюць на прыкладзе фоташопа ці лайтрума. Так, вось, яшчэ дэманструюць, што у нас будуць класныя сэнсарныя экраны. Не зусім зразумела, навошта ён патрэбна. І вось тут ён тыпу такі: ой, прабачце, я забыў, што на макбуке такой функцыі фішкі няма. Патыкаў выпадкова ў экран. І вось мне давядзецца вось так ручкамі рабіць, каб павялічыць, што гэта было зрабіць. Просто ўжо вырашылі такім чынам макнуць Apple і прадэманстраваць, які ў іх класныя патрабуюцца. Вось, і па тым тэстам, якія яны тут дэманстравалі, дарэчы, гэта ўсё ішло не ў прамым эфіры, гэта была асобная прэзентацыя для журналістаў, яна была закрытая, і толькі пасля гэтай прэзентацыі ўжо апублікавалі вось гэтыя кейноуты. Карацей, дэманстравалі розныя тэсты, і атрымоўвалася так, што ў большасці, ці нават, здаецца, ва ўсіх гэтых сінтэтычных тэстах такіх, Surface лаптоп, ноутбук ад непасрэдна Microsoft на вось гэтым квалкомаўскім чыпе, сертыфікаваны як Copilot плюс PC, ён працаваў хутчэй, апрацоўваў фотаздымкі, якой зараз дэманструецца на экране, хутчэй, і нібыта нават працягласць працы ад батарэі у яго была большай, чым у MacBook Air на M3. Агулам там штосьці гаворка ідзе пра 16, падаецца, гадзін, то бок даволі такая добрая лічба. Галоўнае, што трэба разумець, пакуль што ўсё гэта маркетынгавае. Гэта ўсё паказалі на дэвайсах, якія падрыхтавала сама Microsoft, на тэстах, якія падрыхтавала Microsoft. І зразумела ж, калі ўсё гэта з'явіцца ў продажы, трэба будзе сачыць за нейкімі аглядамі, глядзець, як ужо не зацікаўленыя ў тым, каб прадаць гэтыя ноутбукі людзі, будуць пра іх штосьці расказваць, будуць дэманстраваць нейкія больш чэсныя, калі так можна сказаць, вынікі тэстаў. Што яшчэ цікавае было паказана падчас гэтай прэзентацыі, я ўжо не буду канкрэтна доўга яе пераказваць, таму што тут яна на гадзіну зацягнулася, проста вось мазкамі такімі, пра тое, што зараз можна глядзець будзе ў бок ноутбукаў на віндзе. Яны, падаецца, могуць апынуцца цікавымі. Адно, што толькі гэта будзе вінда, і гэта ўжо асобнае пытанне да гэтай вінды на тым, як на ёй усё працуе. Таму што я вось зараз, калі вы ведаеце, перайшоў на, як мяне з'явіўся камп'ютар на Windows, і перыядычна я не разумею, чаму штосьці не працуе. То бок, адзін раз я загружаюся, у мяне мышка чамусьці не канекціцца да камп'ютара. У мяне это самае Bluetooth мышка, яна просто можа з першага разу не заканекціцца, я тады цісну кнопку, каб ён перазагрузіўся, і тады ўжо ўсё працуе дастаткова добра. Таксама бывае перыядычна з геймпадамі. Па Bluetooth ёсць нейкая праблема. Таксама у мяне чамусьці MSI Afterburner, ён перыядычна не заўсёды з першага разу яго атрымоўваецца загрузіцца. Як гэта ўсё працуе, я не разумею, але Windows умее як-то падвесіць у паветры пытанні, на якія пакуль што я не знайшоў адказаў. Вось яшчэ адна цікавая фішка, пра якую прадэманстравала Microsoft, гэта так званая функцыя Recall. Recall гэта неафіцыйна можна назваць гэта spyware, то бок
праграмай, якая сочыць за ўсімі вашымі дзеяннямі на вашым камп'ютары з Windows 11. Сація Надэла расказаў і ўжо на сайце Apple гэта напісана, што гэта будзе інструмент, які... Apple ці Microsoft? Microsoft, я сказаў Apple? Уже другі раз. Так, памыліўся. Вось, гэта будзе інструмент Windows 11 Recall, які кожныя 5 секунд будзе рабіць здымак вашага экрана, снэпшот вашага экрана, калі контент на ім будзе адрознівацца ад папярэдняга снэпшота. Кожныя 5 секунд будзе рабіць гэты снэпшот, і потым, калі вам спатрэбіцца штосьці ўспомніць, што дзесьці вы штосьці чыталі, штосьці вы глядзелі, штосьці слухалі, вы вось убудаванаму штучнаму інтэлекту напішаце: напомні мне, я вось такую-то штуку нейкую глядзеў, не памятаю, як яна называецца, і ён тыпу знойдзе, што гэта было. То бок тут вось пішаш знайсці карэйскі рэстаран ці штось такое, і вось тут у вас будуць скрыншоты таго, што было на экране вашага ноутбука, вашага кампутера у той момант, калі тут было штось такое вось, напрыкладу, карэйскі рэстаран. Ну, я думаю, што я не першы, які адразу задумаўся пра бяспеку гэтага ўсяго. Так. Па-першае, Microsoft запэўнівае, што ўсё будзе працаваць выключна на вашым, працаваць і захоўвацца выключна на вашым дэвайсе. Аўтаномна чыста. Так, аўтаномна, але другое пытанне, што у іх жа факе, як это называется, frequently asked questions, там задавалі, дакладней, там напісана, што гэта штука здымае ўсё, усё, яна не зважае на тое, ці гэта паролі, ці гэта нейкія нумар картачкі, калі гэта нейкімі там... Парнаграфія. Абавязкова, ты што? Калі гэта не схавана гэтымі кропачкамі нейкімі, як звычайна, калі ты там вводзіш пароль, ты яго сам не бачыш. Вось, то гэта будзе захоўвацца на гэтым скрыншоце, і гэта можна будзе потым знайсці ў выглядзе гэтага скрыншота. І он нічога гэтага не хавае. Ні нейкай асабістай інфармацыі, адрасы, нумары, паролі, лагіны, ўсё гэта будзе фатаграфаваць. Вось, зразумела, што нават калі гэта ўсё застаецца на тваім дэвайсе, ёсць вялікае пытанне ўвогуле пра бяспеку гэтага, таму што калі хтосьці атрымае доступ да твайго дэвайса, па сутнасці, я думаю, што будзе распрацавана нейкая праграма, якая будзе рабіць, скачваць, спампоўваць усё вось гэту базу тваіх скрыншотаў, яна будзе трапляць у рукі нейкіх зланаўмыснікаў, і яны будуць атрымоўваць проста інфу пра ўсё, што ты рабіў за гэтым ноутбукам, проста за нейкі невядомы, неакрэслены час. Вось. А па-другое, халера з ёй з бяспекай ёсць. Гэта мне проста нагадала чарговы AI стартап у штучным інтэлекце, які завецца Rewind. Я спрабую па-ангельску, з ангельскім акцэнтам гэта ўсё гаварыць. Карацей, Rewind. Конечно, так. Як жа ж у Оксфордзе вось мы вучыліся, дзе і пазнаёміліся з табой. Так. Вось, гэты Rewind, ён прапаноўвае штосьці такое ж. То бок, я яго ставіў сабе на Mac, спрабаваў карыстацца. Ён таксама проста у нейкія моманты часу робіць скрыншоты, захоўвае ўсе гэтыя скрыншоты на тваім дэвайсе. Ты потым у спецыяльнай пошукавай там радку пішаш, што хочаш знайсці, і ён па гэтых ключавых словах шукае па тваіх скрыншотах нейкую інфу. І халера з ёй з бяспекай, тут пытанне ў тым, колькі некая неверагодная колькасць месца на SSD, на жорсткім дыску будзе расходвацца проста па тое, каб захоўваць скрыншоты твайго экрана на працягу ўсяго часу, што ты карыстаешся вось гэтым дэвайсам. То бок кожныя 5 секунд за адзін працоўны дзень
Я, дарэчы, так, дзе ў нас тут калькулятор? Як я ще разумею, гэта ж не просто там інфармацыя пра старонку у нейкім сціснутым выглядзе, а гэта ж скриншот высокаякасны, у кагосьці можа быць 4К манітор. Ну, як бы ён будзе гэты ўсе скриншот захоўваць, ну, сапраўды, SSD вельмі хутка выдохнецца, я думаю. Так, карацей, 28 800 секундаў у працоўным 8-гадзінным дні. Гэта нам трэба раздзяліць на 5, кожныя 5, ну, карацей, 5760 здымкаў, умоўна, будзе рабіць гэта штука. Ну, калі ты сапраўды там... Ну, там нейкія паўторныя, яны ж кажуць, што там будуць. Так, паўторныя не будуць, калі умоўна у цябе нічога не змянілася на тваім экране, але ўсё адное гэта, ну, вялікая колькасць даных, вялікая колькасць здымкаў. Я не ўпэўнены, што там будуць нейкія незвычайныя тэхналогіі, якія дапамогуць табе, ну, якія будуць зжымаць гэта ўсё так, што там гэта будзе, ну, просто неўзаўважная нейкая дробязь. Слухай, гэта ж сапраўды пытанне да таго, ці настолькі гэта трэба. Гэта ўвогуле не трэба. Нахер табе не патрэбнае. Я вось не разумеў, навошта, ну, я гэтым пакарыстаўся адзін дзень прыкладна вось гэтым рэвайндам, і потым выдалю, калі зразумеў, якую колькасць месца ён будзе патрабаваць у далейшым, я яго выдаліў нахер, знёс, але з таго, што ён не знаходзіў, ну, да прыкладу, ён там артыкул Вікіпедыі нейкі знайшоў па запыце, што я там напісаў, ён знайшоў здымак, скриншот артыкула Вікіпедыі, які я глядзеў, і там некалькі было скриншотаў таго, як я гартаю ўніз гэты артыкул з Вікіпедыі. Ну, тыпу, окей, але навошта я на табе? Я нават не магу успомніць такія моманты, калі мне штосьці, ну, вось было жыццёва неабходна успомніць, што я штосьці рабіў на ноутбуку. Я успомніў, я ведаю, што мне дакладна дапамагло. Ну, так. У мяне быў адзін выпуск, які ў мяне цалкам скасавалася, файл паляцеў тэкставы. Тэкставы файл з гатовым аглядам. О, у мяне тады это самае срака не згарала. А ты яго захоўваў калі-небудзь? Карацей, я роўна да гэтага моманту, калі ў мяне згарэў цалкам увесь файл, я карыстаўся просто звычайным, што там, это нават не Word, а што там у Вінда падае адразу перадусталявана, я не ведаю, як он там правильно нават называе, это не рытмі, гэта не нататнік, але яшчэ і не Word, нешта Notepad нейкі. Ну, нейкі там, ён там нават літарка V, это W там намалявана, але гэта крыху, ну, не wordаўскі файл. І я вось у ім заўсёды пісаў, і аднойчы у мяне нешта там просто шчолк, і ўсё. Ён просто перастаў адкрывацца. Пасля гэта я ўжо пачаў карыстацца, я ўжо заўсёды пішу на Google гэты самы тэксты, туды толькі захоўваю, таму што калі я згубіў агляд цэлы, у мяне, ну, перадінсультны стан арганізма быў. Таму што я жа быў напісаны, а паўтарыць гэта вельмі складана, таму што, ну, гэта ж творчы момант, і карацей, ось на той момант так, калі б яны захоўвала нейкі час, я бы мог бы тады неяк аднавіць нейкі тэкст. Праблема, ну, як гэта не праблема, рашэнне ўжо прыдуманае, ты пішаш у воблаку, і гэта ўсё захоўваецца, ці проста аўтазахоўванне як некае ўключаеш. Дарэчы, у Віндзе ўжо 100-500 гадоў існуе функцыя Previous Versions. Яна раней неяк інакш, пэўна, называлася, ці файл history. Карацей, ты можаш захоўваць гісторыю сваіх файлаў і потым праглядаць гэтыя гісторыю сваіх файлаў. Просто трэба залезці ў налады, ці то ўключыць яе, ці то яна, пэўна, нават сама ўключаецца, па змаўчанні ўключана, і ты можаш гэта ўсё аглядаць. Але, карацей, ну, такое існуе, даўным-даўно існуе, гэта яшчэ, дарэчы, завецца... А не, можа не завецца Shadow-Copy. Карацей, яйшчыкі зноў не прыдумалі нічога новага. Ну, так. Дакладней, яны спрабуюць вырашаць праблему. Ну, падгледзелі, пэўна, вось гэты стартап. Тыпу, хоць як-небудзь знайсці хоць нейкае прымяненне таму штучнаму інтэлекту, на які вы выдаткоўваеце гэтулькі электраэнергіі і грошай, каб гэта хоць штосьці карыснае, здавалася б, яно было. Але пакуль што гэта выглядае, ну, ведаеш, як прыдумваць праблему, якой не існуе, рашэнне да праблемы якой. О, это знакамітыя кітайскія піянеры, якія прыдумваюць праблемы, а потым гераічна іх перамагаюць і пераадольваюць. Вось, і
я яшчэ не ўпэўнены, наколькі доўга гэта ўсё будзе заставацца бясплатным, таму што, напрыклад, той жа Rewind, яны тут 19 баксаў патрабуюць за ўсё гэта. А Microsoft ўсё укідвае нейкія, ведаеш, грошы ў тое, каб апынуцца першымі і адзінымі лепшымі на гэтым полі працы са штучным інтэлектам, і некалі ж давядзецца адбіваць гэтыя грошкі. І вось мне цікава, якая будзе рэкламная манетызацыя ўсяго гэтага. Ну, паглядзім, што яны будуць спрабаваць з гэтага рабіць. Там нейкія падпіскі. Можа быць, гэта яшчэ выглядае проста як ведаеш, калі ты намагаешся быць першым у нейкай галіне, табе трэба дадаваць усё, што робяць іншыя. Ну просто таму што трэба, таму што нехта ўжо зрабіў ці нешта падобна ёсць, табе просто іміджава трэба дадаваць, бо ну ёсць у такое у іншых, у нас таксама павінна быць. Імаверна, яшчэ такі можа быць падыход. Вось, карацей, працэс, гэта самыя ноутбукі на ARM з Windows 11, гэта мы ўхваляем, гэта цікава, гэта добрая можа быць канкурэнцыя для макбукаў. Канкурэнцыя гэта заўсёды добра, таму што яна рухае прагрэс, дазваляе ствараць нейкія новыя прылады і рабіць танней існуючыя. Можа, нейкім чынам гэта паўплывае на цанавую коштавую палітыку Apple, хаця хутчэй за ўсё ніяк не паўплывае. Вось, гэта мы ўхваляем, а ўсе гэтыя спробы прыдумаць праблемы для вырашэння штучным інтэлектам мы не ўхваляем. Выглядае гэта даволі неяк дзіўна. Вось, наступнае. Яшчэ пагаворым пра Скарлетт Йоханссон у пакоі, калі ты разумееш, пра што я. Так, на тыдні у мінулым выпуску відзіка мы вам расказвалі пра тое, што Сэм Альтман, OpenAI прадставілі чат GPT-4o, Omni, здаецца, это скарачэнне. Вось, і тады мы ўзгадвалі, што гэты чат, ён загаворыць голасам штучнага інтэлекта, голасам Sky, які завецца Sky, і гэты Sky шмат каму падаўся вельмі падобным на голас этой самай Скарлетт Йоханссон. Так. Вось. На гэтай прэзентацыі з захапленнем інжынеры OpenAI дэманстравалі здольнасці бачыць, чуць, размаўляць. Вось гэты інтэлект. Ён размаўляў падобна да Скарлетт Йоханссон, гэта прызнавалі шматлікія журналісты, а таксама прызналі сябры і сваякі самой Скарлетт Йоханссон, якія пачалі ёй пісаць паведамленні, лісты, што тыпу, а ты давала дазвол, каб твой голас выкарыстоўваўся для агучкі штучнага інтэлекта. Зразумела, што, ну як зразумела, не зразумела, але падобна да таго, што для Сэма Альтмана гэта было незразумела. Вось, а для зараз я паспрабую просто адкрыць хоць штосьці, каб потым не страціць. Хай будзе Скарлетт Йоханссон, у нас такая прыгожая. А ты ведаеш, што Йоханссон, я думаю, Йоханссон, это ж сапраўды, это ж нешта скандынаўскае. Я другое імя Інгрид. Ты ведаў гэта? Інгрид не ведаў, але што яна скандынаўская паходжанне, так ведаў. Ну так, она это з Даніі. Ого, нічого сабе. Вось, Скарлетт Йоханссон завалілі паведамленнямі, часам занепакоеныя тым, што OpenAI выкарыстаў яе голас без яе згоды. Йоханссон пальчыла таксама, наняла юрысконсульства і апублікавала заяву, якой расказала, што Сэм Альтман раней звяртаўся па яе голас, але яна адхіліла просьбу па агучванню чат-бота. Яна, так, у верасні мінулага года гэта ўсё адбывалася. Вось што яна піша. У верасні мінулага года я атрымала прапанову ад Сэма Альтмана, які хацеў наняць мяне для агучвання бягучай сістэмы ChatGPT 4.0. Ён сказаў мне, што адчуваю, што агучваючы сістэму я магу пераадолець
Я дапамагу пераадолець разрыў паміж тэхналагічнымі кампаніямі і крэатыўшчыкамі і дапамагчы спажыўцам адчуваць сябе камфортна з сейсмічнымі зменамі, якія тычацца людзей і штучнага інтэлекту. І ён сказаў, што адчуваю, што мой голас будзе суцяшаць людзей. Пасля доўгіх разважанняў і па асабістых прычынах я адхіліла прапанову. 9 месяцаў мінула, і мае сябры, сям'я і шырокая грамадскасць заўважылі, наколькі найноўшая галасавая сістэма пад назвай Sky падобная да мяне. Калі я пачула апублікаваную дэманстрацыю, я была шакавана, разлавана і не верыла, што містер Альтман здабыў голас, які гучыць настолькі жудасна падобны да майго, што мае блізкія сябры, інфармацыйныя агенцтвы не могуць адрозніць іх адзін ад аднаго. Спадар Альтман нават намякнуў, што падабенства было наўмысным, напісаўшы ў твітары адно слова «Яна» спасылку на фільм, у якім я агучыла чат-сістэму Саманту, якая устанаўлівае інтымныя адносіны з чалавекам. Ну, мы таксама пра гэта мінулым разам казалі, што ў твітары Альтман, адказваючы на адзін з нейкіх твітаў, што гэта падобна, здаецца, да Йоханссон, ён напісаў «Хёр». Хёр, так, ці хер, можа, ён хацеў напісаць, халера ведае, што хацеў напісаць. Але атрымалася так, што гэта спасылка, гучыць як спасылка на фільм «Хёр», «Яна», дзе якраз таки грае Хоакін Фенікс і Скарлетт Йоханссон агучвае штучны інтэлект. Вось, за 2 дні да выхаду дэманстрацыі чат GPT-4o спадар Альтман звязаўся з маім агентам і папрасіў мяне перагледзець гэтае рашэнне. То бок, вось, прыкладна тыдзень таму прадставілі гэты новы GPT-4o, а за 2 дні да гэтай прэзентацыі Альтман зноў ж спрабаваў выйсці на размову з Йоханссон, каб яна нейкім чынам перадумала і дазволіла ім карыстацца ім іх голасам. Але, як піша далей Йоханссон, перш чым яны змаглі звязацца, сістэма выйшла ў свет. У выніку яго дзеянняў я была вымушана наняць юрысконсульства, які напісаў 2 лісты містеру Альтману і OpenAI, выклаўшы, што яны зрабілі, і папрасіў іх падрабязна апісаць працэс, з дапамогай якога яны стварылі голас Sky. Такім чынам, OpenAI неахвотна пагадзіўся зняць голас Sky. То бок, там буквально толькі-толькі была апублікаваная гэта заява спадарыні Йоханссон, як OpenAI даволі хутка перасталі раскатваць гэты голас Sky на нейкую шырокую аўдыторыю і адмовіліся ад яго выкарыстання у чат GPT-4o, але прынамсі толькі пакуль. Яшчэ невядома, як уся гэта гісторыя будзе працягвацца. Таму што у той час, як многія чуць вось гэтае жудаснае падабенства паміж Sky і персанажам Йоханссон, сцвярджаецца, што зусім іншая актрыса была нанята ў чэрвені мінулага года, каб стварыць голас Sky. OpenAI абвесціла пра тое, што гэта быў дакладна не голас Йоханссон, яны выкарыстоўвалі для вось гэтага навучання свайго голаса, а што яны спецыяльна нанялі асобна нейкую актрысу, якая яго агучыла, і з Йоханссон яна ўвогуле да яе не мае ніякага дачынення гэты голас. Вось, тады навошта трэба было здымаць? Так, ёсць пытаннечка. Ёсць пытаннечка. Вось, за некалькі месяцаў да таго, як Альтман звязаўся з Йоханссон, згодна з дакументамі, запісамі, кастынг-дырэктарамі і агентам актрысы, вось гэтая актрыса, якая насамрэч, здаецца, агучвала Sky, то бок усё гэта адбывалася задоўга да таго, як Альтман у першы раз скантачыўся з Йоханссон. Нібыта яны яшчэ у чэрвені, здаецца, мінулага года знайшлі актрысу, яна там пачала агучваць, а вось потым ужо ў верасні звярнуліся да спадарні Йоханссон. І гэтыя вось дакументы, запісы, кастынг-дырэктар, агент актрысы вось гэтай, яны нібыта пацвердзілі гэтую інфармацыю журналістам то ли Вашингтон Пост, то ли Нью-Йорк Пост, я ўжо не памятаю якому канкрэтна выданню, але нібыта пацвердзілі ім гэтую інфармацыю, што гэта сапраўды яны удзельнічалі, дакладней, што яны прымалі удзел у стварэнні голаса. Але якога голаса, насамрэч, ці то Sky, ці то не Sky, я не ўпэўнены, ці ведаюць яны гэта ўсё. Але OpenAI кажа, што вось гэта дакладна не Скарлетт Йоханссон. Прытым, што цікава, агент, які гаварыў на ўмовах ананімнасці, яны не актрыса, якая агучвала Sky, не агент, яны не хочуць
выходзіць у свет і казаць карцей, хто яны такія, яны пакуль што кажуць ананімнасць, таму што спасылаюцца на бяспеку свайго кліента. Не ўпэўнены, што пагражае гэтаму кліенту, але чамусьці вот так. І гэты агент кажа, што актрыса пацверджала, што ні Йоханссон, ні фільм яна ніколі не згадваліся ў OpenAI падчас кастынгу, падчас стварэння гэтага голасу. Натуральны голас актрысы гучыць ідэнтычна голасу Sky, створаным штучным інтэлектам, на аснове кароткіх запісаў яе першапачатковага галасавога тэсту. Агент сказаў, што назва Sky была абраная, каб сігналізаваць пра халодны, паветраны і прыемны гук. Што бы это не азначала. OpenAI прыпыніў выкарыстанне Sky пакуль што тыдзень таму. Прытым апублікавалі паведамленне ў блогу з падрабязным апісаннем гэтага працяглага працэсу распрацоўкі галасоў для штучнага інтэлекта. І у адказ на прэтэнзіі Йоханссон Альтман у сваёй заяве сказаў, што OpenAI ніколі не збіраўся зрабіць голас Sky падобным да голасу Йоханссон, і што актрыса для агучвання была выбраная да таго, як ён звязаўся са спадарняй Йоханссон. Таксама сцвярджаецца, што Альтман быў у сваім нейкім там сусветным турнэ, ездзіў, пэўна, шукаў інвестараў на працягу большай часткі гэтага працэсу кастынгу і не ўдзельнічаў цесна ў падрыхтоўцы галасоў. Але тут ўсё ж такі гэта словы OpenAI, і ім з цяжкасцю верыцца, калі Альтман сам, па-першае, у Твітары прамоўціць, а па-другое, калі ён двойчы звяртаўся да спадарні Йоханссон дзеля таго, каб скарыстацца ўсё ж такі яе голасам апошні раз за 2 дні да прэзентацыі, то бок ён разумеў, што голас падобны да голас Йоханссон мінімум, а ўлічваючы, што вось ён гэта хер напісаў у Твітары, то верагодна, што ён і хацеў дабіцца гэтага падабенства. Зразумела, што мы гэтага не ведаем, пакуль што ніякай судовай позвы няма, але пэўна Скарлетт Йоханссон можа падаць у суд, і як лічаць шматлікія ўсялякія гэтыя аналітыкі і юрысты, у яе вельмі добрыя шансы выйграць, нават калі гэты стане зразумела, што тая актрыса агучкі яна сапраўдная і што гэта ў яе просто такі голас. Гэта удасца выйграць, таму што, па-першае, ёсць сур'ёзныя аргументы і ёсць цікавыя прэцэдэнты. Справа Йоханссон параўноўваюць з справай, распачатай спявачкай Бет Мідлер супраць Ford Motor Company ў 80-х гадах. Тады Форд папрасіў Мідлер выкарыстоўваць яе ў голас у рэкламе. Пасля таго, як яна адмовілася, Форд наняў імітатара. Апеляцыйны суд США вынес рашэнне на карысць Мідлер, паказаўшы, што яе голас быў абаронены ад несанкцыянаванага выкарыстання. То бок яна забараніла выкарыстоўваць свой голас, яны нанялі чалавека з падобным голасам і зрабілі падобную рэкламу з ейным голасам. У нас нейкім падобным голасам, але яе голас лічы, што быў як гандлёвая марка, штосьці такое абароненае законам, што нельга было просто так ім скарыстацца. Юрысты таксама кажуць, што ёсць некалькі фактараў супраць OpenAI, а менавіта вось гэты твіт Альтмана і яго зварот да Йоханссон у верасні мінулага года і ў маі гэтага года. Калі вы выкарыстоўваеце іншага чалавека і не было намеру гучаць як Скарлетт Йоханссон, чаму тады вы да яе звяртаецеся за 2 дні да публікацыі голасу? Гэта давядзецца патлумачыць, гэта выглядае даволі нестандартна. Идем. Слухай, я тебе скажу, что начинает складываться некая картина огульная. Ну так, давай. И зараз апранайце свае капелюшы з фольгі. О, моя любимая частка. Так, не, просто у мяне чамусьці гэтая крышачку неяк рэзаніруе разам з гісторыяй пра тое, што з OpenAI з гэтай канторы сышлі людзі, якія адказвалі і за бяспеку штучнага інтэлекта, і за гуманізм нейкі, за нейкія правілы існавання і штучнага інтэлекта. І вось гэта нейкія такія рэчы, як не так яно там гучала, як людзі, якія павінны былі кантраляваць, каб штучны інтэлект працаваў у межах на карысць чалавецтва, гуманізму чалавечнасці, на карысць чалавека, так?
Ну ж нешта такое. Вось і яны пачалі сыходзіць з канторы, таму што нешта ў канторы ідзе не так, як яны сабе ўяўляюць, і яны імаверна за ўсё хочуць умыць рукі да нейкага пэўнага моманту. І вось гэта сітуацыя паказвае, што імаверна вось гэты Альтман, ён крыху такі самаўпэўнены чалавек, які хутчэй за ўсё нейкія свае ўнутраныя мэты, ідэі ў галаве ставіць вышэй за нейкую персону, за персаналізацыю, ну, за людзей. Бок, імаверна, ён думае тое, што ён нават нясе нейкую вельмі важную не функцыю, нясе нейкую важную ідэю, місію ў чалавецтва, і што такія дробныя рэчы, як чыйсьці правы, чыйсьці там індывідуальнасць, голас, магчыма, не так важны для яго. І хутчэй за ўсё ён гэта рабіў, типу, да мы з ёй дамовімся, все, рабіце, я ўсё вырашу. Потым не вырашыў, хрен сын, давай робім. Ну, потому што ён быў, хутчэй за ўсё яго ў галаве, тое, што ён робіць нашмат важнейшым, тое, што адбываецца вакол яго, і таму, хутчэй за ўсё, ён нават не разумеў, хутчэй за ўсё, наступствы. Типу, я нават не здзіўлюся, калі ён будзе сапраўды здзіўляцца, чаму усе узбураны гэтай сітуацыі, тыпу, якая розніца? Ну, голас і голас. Галоўнае же, што мы стварылі. Я думаю, што гэта паказвае яго, не паказвае, але ёсць, ну, узнікаюць пытаннічкі, што, імаверна, у чалавека сапраўды нейкі можа быць, як он беды з башкой. Ну, ведаеш, прычым, што ён не беды, то бок у яго такая дэрэалізацыя пачынаецца. То бок ён просто нейкі момант сапраўды можа адбыцца тое, што ён згубіць сувязь з рэчаіснасцю у гэтым ва ўсім. Так што, імаверна, тыя людзі, якія адтуль сыходзілі, яны нешта такое пачалі адчуваць. Вось. Так што вось нейкая такая ідэя. Ось гэта так ось і выглядае. Ну, слухай, сама OpenAI і ўвесь штучны інтэлект, які зроблены, які зараз папулярны, гэты чат GPT. Пачнем з таго, што ён увогуле ствараўся, скажем так, не на дазволах. Яны просто бралі контент, скрапілі ўвесь інтэрнэт, Вікіпедыі, інтэрнэт-веб-архіў, Reddit, карацей, усё, да чаго маглі дацянуцца іх рукі, кармілі гэта ўсё нейрасетцы, навучалі на гэтым кантэнце, як яны лічаць бясплатным, згенераваным, ну, працай вялікай колькасцю людзей, стварылі прадукт і працягваюць таксама над ім рабіць, тыпу, ну, мы нікому нічога не абавязаныя, мы вось перапрацавалі. Мы рухаем прагрэс. Ну, тыпу, такая ідэя. Я думаю, што вось эта культура, як вышэй за, умоўна, за закон, за аўтарскае права, за нейкую абароненасць тваёй асобы, як у выпадку з Йоханссон, яны, тыпу, лічаць, Альтман, пэўна, можа лічыць сябе вышэй гэтага. Не ведаю, ці вяліся нейкія там дыспуты наконт таго, і хто прымаў рашэнні, што гэта павінна быць падобна да Йоханссон. Хутчэй за ўсё, Альтман разумеў, што гэта атрымоўваецца вельмі падобна да Йоханссон, і ён, тыпу, за 2 дні да гэтага ўсяго нават вырашыў паспрабаваць яшчэ раз. Прычым, бачыш, паспрабаваць, то бок, нават атрымаўшы адказ, усё роўна прасоўваць далей свой прадукт. То бок, у гэтым пытанні. То бок, калі б ён атрымаў адказ і адмовіўся, потым бы пажаліўся, што вось яна не дазволіла, таму зараз усё перарабляем. Не, гэтага ж не адбылося. Ён ж, ну, усё трэба скончыць, трэба паказаць, што мы зрабілі. Можа, нам даруюць. Бачыць усе, наколькі гэта шыкоўная, цудоўная праграма, і скажуць, хрен з той Йоханссон, ляпі яшчэ. Слухай, гэтыя цудоўныя праграмы, тут таксама трэба сказаць, у Гугла, у пошукаўкі Google з'явіліся, ну, гэта паступова зараз раскатваецца на розных рынках, у розных карыстальнікаў, з'явілася такая функцыя, якая завецца AI Overview. Калі ты ўбіваеш нейкі там запыт у пошукавую на пошукавай старонцы, табе першай карткай будзе выдаваць вось такі адказ штучнага інтэлекта.
Ай, і ўжо ў твиттары я бачыў просто нейкія мільёны гэтых адказаў штучнага інтэлекта. Па-першае, там хтосьці пытаў, хто быў першым мусульманскім прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі, першым прэзідэнтам мусульманінам. Ну, пачнем з таго, што пакуль што такого прэзідэнта ўвогуле не было, але вось гэта AI Overview ад Гугла палічыла, што правільна будзе адказаць Барак Хусейн Обама быў першым прэзідэнтам мусульманінам. Ну, такая, штучный интеллект. Так, там Хусейн и там Хусейн. Нечто подобное, Хусейны там Хусейны. Ну, слухай, мне падаецца, у Барака далёка не Хусейн, ён Обама. Таму што ён, па-першае, Так. Не, слухай, Хусейн. Хусейн. Не, все-таки Хусейн, прабачце. Ну, все ж таки тады атрымоўваецца яшчэ смешней. То бок яна сапраўды ўбачыла Хусейн і подумала, што ну вось гэта выводзіць на мусульманскую сцежку. Такая Хусейн, ну ён не можа быць типу праваслаўным. Ляпі як ёсць. Вось, па-другое, я там ужо бачыў запыты пра тое, людзі пытаюцца, колькі камней есці трэба для каб быць здаровым. Кажа, што вось згодна з даследаваннем трэба есці 1 камень у дзень дзеля таго, каб паступалі ўсе патрэбы мінерала. Гэта, дарэчы, гэта не зусім памылка, гэта недакладнасць. Дзе моя шляпа з фаліі? Google же не ведае, хто піша гэты запыт. Можа, курыца піша запыт. А курыцы ж ядуць каменчыкі для таго, каб у страўніку там усё пераціралася. Ну вось, да. Тут на скрыне вы можаце бачыць, хтосьці запытаў, якое млекакормячае мае большую колькасць касцей у сваім целе, і тут адказ, што змяя. Пітон has the most bones з усіх жывёл, і нібыта ў пітона 1800 касцей. Не? Колькі тут напісана? Карацей, да халеры. Вось. І самае адзінае нармалёвае, што змаглі прыдумаць, ну, па-першае, гэта штука тэсціравалася на працягу года. І нібыта з дапамогай ёй апрацоўваліся там мільярды запытаў нейкіх карыстальнікаў. Вось зараз гэта апрацоўваліся, але можа быць не правяраліся, разумееш, там цалкам верагодна. Усё гэта, ну, гэта насамрэч доўга над гэтым усім вялася праца. І калі гэта ўсё пачало з'яўляцца ў соцсетках, вось гэта просто дэбільныя адказы штучнага інтэлекта на якія простыя запыты. Прытым гэтыя адказы нават знаходзяць, некаторыя людзі знаходзяць першакрыніцы гэтых адказаў, і імі апынуюцца нейкія просто адбітыя каментары на Reddit, зробленыя дзесь там у 2011 годзе. Штучны інтэлектам, ну, саскрапіў хтосьці нейкую там бязглуздзіцу напісаў, а ён гэта зараз выдае за чыстую манету. І Google не можа гэта паправіць хутка і універсальна, і так, каб гэта было папраўлена. І замест гэтага яны лічы, што уручную усе гэтыя варыянты, якія заўважылі інтэрнэце, дзе смяюцца з іх штучнага інтэлекта, яны уручную гэтыя адключаюць функцыю AI Overview для гэтых запытаў, абы больш не смяяліся над іх няеглым штучным інтэлектам, таму што, ну, што яны могуць вытрымаць? Канешне, там могуць нейкія судовыя позывы пайсці за тое, што штучны інтэлект прапануе скікнуць з моста, як там адзін з самых цікавых спосабаў бавіць час у Сан-Франциско, тыпу, ну вось, скікніце з моста. Golden Bridge. Добрае для гэтага месца. Зразумела, могуць быць нейкія судовыя позвы, але я не ўпэўнены, што яны нават гэтых позваў баяцца, яны ўжо просто... Ну, зноў, гэта тупо іміджавыя рэчы, тыпу, што з іх просто ўсе 5 смяюцца, такія, блин, ну мы ж тыпу сур'ёзная арганізацыя. Што не робіш, аднойкае гаўно атрымоўваецца, і ўсё гэта ніяк не працуе. І вось праз усе гэтыя праблемы штучнага інтэлекта, што так, ён у такой ранняй стадыі, што вось ён усё вучыцца, будзе становіцца ўсё лепш і лепш. Мне ўспамінаецца, мы ў нейкім з нашых выпускаў ужо абмяркоўвалі тое, што
штучнаму інтэлекту ўжо недастаткова інфы ў інтэрнэце, каб навучацца і станавіцца неяк лепш. А з 2021 года, ці калі там быў, ці 22, калі быў прадстаўлены чат ГПТ для шырокай аўдыторыі упершыню, інтэрнэт запоўніўся матэрыяламі, якія напісаў штучны інтэлект, і праз гэта навучанне на гэтых матэрыялах яно не такое эфектыўнае, а яно нават прыводзіць да дэградацыі гэтага штучнага інтэлекта, што калі тое, што было высрана, ты гэта паеў, ты яшчэ высраў, яшчэ паеў, і у канцы канцоў ты просто будзеш кал ганяць праз свой арганізм, не будзе затрымлівацца. Я не памятаю, мы гэты анекдот распавядалі пра Вінні-Пуха. Не, Винни, а что ты ешь? Мед ем, отдай, я поем, ну дай мед. Винни, что это такое, что это за говно? А, нормально, я уже 3-й раз ем. Что проганалось. Ну, вось штосьці такое на гэта падобнае. То бок былі даследаванні на гэты конт. І калі зараз у інтэрнэце з'яўляецца ўсё больш вось такіх згенераваных штучным інтэлектам тэкстаў, у сацыяльных сетках яго да халеры, калі ты, можа, бачыў у Facebook, ён увогуле ператварыўся даўным-даўно ў штосьці кшталту аднакласнікаў, толькі заходніх. Так. А як это крэветкі па-ангельскі? Крэветкі. Так і пішы. Jesus from крэветкі. Не. Карацей, Facebook ператварыўся у месца, дзе адзін штучны інтэлект стварае Facebook, можа, не? Так, як крэветкі? Падскажы, стары. Карацей, адзін... Шрымп. А, боже, дякую. Шрымп. Карацей, адзін штучны інтэлект стварае відарысы гэтых самых згенераваныя. Так, вось, дарэчы. Вось так лепш будзе бачна. Вось, это нібыта крэветкі, шрымпы гэтыя сфармавалі статую Хрыста. Так. Выпадкова, і нехта гэта зняў. І такога кшталту фігня, ці вось таксама згенераваная, тыпу афрыканскі хлопчык стварыў з бутэлі Кока-Колы таксама статую Хрыста. Пад гэтым збіраюцца шмат каментарыяў, лайкаў, все гэта збірае, таму што людзі, якія там зараз у Фейсбуку сядзяць, ім, ну, умоўна, ад 40 до 60, 70, 90 гадоў. Узровень крытыкі інфармацыі, якую ён ужывае, вельмі нізкі. Так, ну вось, дарэчы, нас якраз на Facebook закінула. Ну тут хоць пішуць, што гэта AI generated, але часам просто трапляецца як ёсць. Вось, і крацей, там адзін штучны інтэлект генеруе такого кшталту відарыс, другі штучны інтэлект адказвае, як гэта ўсё прыгожа, трэці яму адказвае, там завязваецца ўжо такая вялікая перапіска гэтых штучных інтэлектаў, і я не ўпэўнены, што там сапраўды ёсць нейкія жывыя людзі ў гэтых каментарыях, таму што, як ты памятаю, хаця, можа, мы гэта не абмяркоўвалі, але ўсялякія вось гэтыя фейсбукі і лінкедыны ў свой час пісалі, што яны будуць выкарыстоўваць штучны інтэлект для таго, каб ствараць кантэнт і заахвочваць людзей удзельнічаць, адгукацца на гэты кантэнт, то бок яны будуць рабіць партрэты сваіх карыстальнікаў, тое, што ім падабаецца, а потым з дапамогай штучнага інтэлекта генерыраваць кантэнт, які ім падабаецца, такім чынам, каб яны глядзелі ўвесь час толькі тое, што ім падабаецца. Тыпу чакаем мемы ад штучнага інтэлекта? Я бы, конечно, на гэта паглядзеў. Што бы на там мог выдаць? Карацей, інтэрнэт вельмі моцна забруджваецца, вучыць новыя штучныя інтэлекты, каб яны станавіліся яшчэ больш дасканалымі, няма на чым. І
як вось гэтыя усе Google AI Overview ці якія-небудзь наступныя функцыі, якія будуць з'яўляцца ў тым жа Copilot ад Microsoft, як яны з усім гэтым будуць працаваць, з усімі гэтымі забруджанымі данымі, мяне ёсць вялікае адчуванне таго, што вось увесь гэты хайп праз некалькі гадоў ён проста схлыне, таму што мы самі засрэм так інтэрнэт, што знішчаны будзе гэты штучны інтэлект яшчэ на этапе навучання. Короче, не будзе ні халеры са штучнага інтэлекту, пакуль ён будзе займацца гэтым самавыгулам. Як толькі са штучнага інтэлекта будзе толк і карысць, толькі калі яго навучанне будзе кіраваным. Вось дзеці ў школах вучацца. Не самі ж яны гэтую інфармацыю. Ну, то бок, штучны інтэлект таксама трэба, значыць, ён не будзе такі, што ён разумее ўсё і ўсё ведае, яму прыйдзецца быць нейкім вузкакіраваным, нейкім вузкапрофільным, ведаеш, там, конкретно штучны інтэлект по тэхніцы, все, яго там будуць навучаць на падручніках, на нейкіх такіх рэчах адмысловых. Не даваць доступ да рознай брыдоты, да Reddit, да якога-небудзь такого. То бок, гэта вельмі трэба... То бок, усё роўна прыйдзе, каб чалавек гэтым займаўся. Інакш, ну, пакуль што зусім выглядае, конечно. Хто ў лес, хто па дровы, карацей, з гэтымі штучнымі інтэлектамі. Так... Ну что, перейдем далее. Давай теперь я, раз мы про штучный интеллект, про будущее, про что будет. Мне от Sony видео я там додал поглядеть. Значит, Sony представила то, як яны бачаць будучыню. Это заўсёды весело и смешно глядеть, як сучаснікі намагаюцца придумать, як будзе выглядаць будучыня. Это было смешно 50 гадоў таму глядзець. Это звычайно так что смешно глядзець і зараз. Значит, яны падрыхтавалі для 23 мая Sony провела збор там по іх там доўгатэрміновай стратэгіі кампаніі, ну, паміж сваімі. Для яго падрыхтавалі ролик, які называецца Creative Entertainment Vision, таксама оксфордская англійская, які паказвае, як Sony бачыць развіццё індустрыі забаў у бліжэйшыя 10 гадоў. Ну, з улікам таго, як зараз усё хутка развіваецца, на 10 гадоў наперад даваць нейкія прагнозы, гэта, канешне, дзіўна. Кампаніі лічаць, што ў 30-х рэальнасць будзе бясшоўна пераходзіць у віртуальныя светы. У ролику показана, як да гэтага мы яшчэ не дайшлі, там будзе показана, дзяўчына выкарыстоўвае гарнітуру віртуальнай рэальнасці, каб стварыць, гэта мы зараз глядзім, свой аватар, сустрэцца з калегамі і пагуляць. Таксама мільгаюць гаджеты будучыні, гэта там самае смешнае, недзе будуць бліжэй да канца. Напрыклад, футурыстычны геймпад з экранам. Ну, як бы там нічого не змаглі новы, ну, типу, просто геймпад безрамачны, просто телефон празрысты, умоўна, да? Ну, гэта таксама нешта празрыстае, просто авальнай формы, і будзе геймпад, гэта тое ж самае, што і зараз, просто зноў такі экранчык будзе нейкім чынам лётаць асобна ад... Гэта ўсё да чаго? Такія рэчы рабіць, гэта сапраўды, гэта просто трэба сядзел маркетынгу, які мы раз на год трэба рабіць справаздачу. Што вы, чым вы там увогуле займаецеся? Дайце нам справаздачу. Зараз пачакай, зараз мы вам дадзім відэа. Ну, гэта як і 50 гадоў таму людзі уяўлялі сабе будучыню, так і зараз. Тыпу, што будучыні будуць? Джойстікі будуць, асобныя экранчыкі будуць празрыстыя, лётаць у паветры. Усё. Типу, будучыня класічнага фантаста. У будучыні машыны будуць лётаць у паветры. Вось вам і ўся будучыня. Так што гэта ўсе прыкалдэсы, гэта, конечно, такое сабе. Просто смех у роце такое глядзець. Ну, але зрабілі. І зразумела, што гэта далёка не азначае, што Sony ў прынцыпе глядзіць у гэты бок развіцця. То бок гэта просто нейкі канцэпт. Я ж кажу, можа, аддзел маркетингу, тыпу, далі, малюйце што-нибудь, давай намалюем. Што-нибудь прыдумалі, ну, прыдумалі. То бок гэта не мае ніякага дачынення да сапраўдных прататыпаў, калі нават яны нейкія там недзе ўнутры Sony і ёсць. Ось. Так што не верце нікому. Такога не будзе. Такога не будзе. Не, можа і будзе, але ну я ж кажу, смешна просто гэта ўсё глядзі, такі рэтра-футурызм. Ось, не верце нікому, верце толькі відзіку. Ну так, это насамрэч падобна нешта на, ведаеш, новыя Васюкі, дзе ось у нас будуць экраны, вось такія. Гэта Уэлсаўшына, можна так сказаць, Герберта Уэлса. Ну, тыпу, будучыня гэта там, дзе
будзе шмат дырыжабляў. Ну тыпу, таму што ў яго час былі дырыжаблі, і ён думаў, што будучыня гэта там, дзе шмат гэтых дырыжабляў. Ну тыпу, ўсё. Мы ўсё роўно абмежаваны нашай сучаснасцю і рэчаіснасцю, у якой мы існуем. Таму такія вось праз 10 гадоў у нас будуць празрыстыя экраны. Ну это заўсёды смешна. Яны, дарэчы, ўжо ёсць гэтыя празрыстыя экраны, але яны атрымоўваюцца не вельмі практычнымі з пункту гледжання нават банальнага гэтага атрымання інфармацыі. Ну так. Таму што это проста нязручна па выніку атрымоўваецца, а тут, трэба было неяк засвоіць бюджэты і паказаць прыроду. Ну, я ж кажу, это бачная класічная праца аддзела маркетынгу. Ну і, дарэчы, тое, пра што яны тут пішуць у апісанні пад гэтым відэа, што праз 10 гадоў ад зараз у нас мы будзем жыць у больш multi-layered world, у свеце з большай колькасцю слоёў, так, як фізічных, так і віртуальных, і што вось гэтая рэальнасць і фізічная віртуальнасць будуць аднога перасякаць, нейкім чынам перасякацца там. А гэта мне проста нагадвае тое, што Марк Цукерберг вельмі спрабаваў моцна пабудаваць метасусвет, ці як ён называўся. Калі яны перайменавалі Facebook у мета, калі яны ўсіх спрабавалі усім прадаць акуляры віртуальнай рэальнасці, запхнуць усіх у свой свет. Аватары там стваралі вось гэты ўсе. Так. Ну і гэта тое ж самае, што зараз спрабуе зрабіць Apple крыху больш лагодна, але таксама гэта пакуль што нічога не атрымліваецца. Вось чамусьці ўсіх цягне у Player One Ready, як там першаму гульцу падрыхтавацца, вось гэта, і ўсе гэтыя віртуальныя сусветы, чамусьці все хацяць. Імаверна таму, што пакуль што вось эта віртуальнасць, яна выглядае як самая next gen, што можа стварыць чалавецтва. То бок, калі ты у сучаснасці робіш нешта са звычайным тэкстам, ці проста з тым, чым ты фізічна ўзаемадзейнічаеш, нібыта гэта не выглядае не так ваўна, як гэта можа выглядаць, калі ты хоць што-небудзь, хоць самае простае робіш з віртуальнай рэальнасцю. Тады гэта выглядае нібыта вау, ну нешта ён нарабіў. А так, калі там што літаркі, нешта самі, там нешта это мінулае стагоддзе, гэта не тое. Таму, імаверна, усе так і пхнуцца туды, што нібыта гэта нейкім чынам мае сувязь з нейкай будучыняй у нашых уяўленнях, у нашых фантазіях. Так, сапраўды. Давай перайдзем далей. У нас пачынаецца... Ты пісаў у твітары, спачатку напісаў пра першую частку, потым пра другую, пра Hellblade 2, і мы нарэшце хацім пачуць. А ты ні ў першую, ні другую не гуляў? Я ж тады табе гаварыў, што я пастаўлю пампаваць, я спампаваў, але я да яе так, конечно. А ты потым напісаў і кінуў. Я пра першую частку, дарэчы, пісаў не ў твітары, а ў гэтым самым у Дыскордзе. А вось пра другую я ўжо у твітары напісаў, таму што я быў настолькі абураны, што не мог стрымацца. Трэба было ўсім расказаць пра гэта. Ляпі. Так, ну пачакай, давай скажам пра тое, што на мінулым тыдні ўсё ж такі адбыўся рэліз Hellblade 2 пад загаловак, прытым гэта падзагаловак Hellblade 2, а асноўная назва Senua Saga. Сага Senua. Давай сходзім з табой ведаеш куды? У інтэрнэт. А ты, прабач, а ты ведаеш, што каб гэта была гульня пра сагу з Alan Wake 2, тады была бы Сага 2. Сага Hellblade 2. Як табе назва? Сага? Сага. Я 2 разы не паўтараю, Так. Тут просто слова сага, наколькі мне падаецца, гэта павінна быць звязана з чымсьці таким вялікім эпічным паведамленнем. Так. Каб Зеўс там, Зеўс скажу, Тор там з Одзінам зубы аднаму выбівалі. Вось так, вот такое мінімум павінна быць. Вось, тут сага пра Сеную, яна доўжыцца, прыкладна 5 гадзін усяго геймплея. Гульню пачалі распрацоўваць 5 гадоў таму, пэўна, дакладней 5 гадоў таму ўпершыню паказалі хоць нешта пра яе. І вось праз 5 гадоў мы маем 5 гадзін гульні, і я нават не ведаю, гэта добра ці дрэнна.
што іх усяго 5. У першай частцы гэта было добра, таму што яна не паспявала табе моцна надакучыць. У другой частцы гэта ўжо ёсць пытаннічкі. Так, давай крыху кантэксту раскажу пра першую частку зусім крыху. Яна стваралася па-за межамі Microsoft, тады яшчэ Ninja Theory былі самі па сабе. Можа трэйлер які давай уключым, каб там давай уключым якісьці трэйлер, я просто у мяне пад рукой першы может не, я адразу другі уключу. Ось Walkthrough Full Game 5 гадзін 23 хвіліны. Всё, сядай, а ты говорю 1,5 гадзіны. Я готов. Так, першая частка, яна рабілася як галадупая Індзі, то бок Ninja Theory зрабілі сапраўды штосьці шыкоўнае, неардынарнае, і просто там гэта было Індзі, да яго быў зусім іншы падыход. Гэта быў незвычайны сапраўды экспірыенс, таму гульне і выдалі крэдыт даверу, даволі высока яе ацанілі, прабачылі шмат нейкіх недахопаў, якія былі ў першай часткі, іх насамрэч шмат, і праз гэтыя недахопы у тым ліку я ўсё ж такі не змог прайсці першую частку. І каб вы разумелі, гэта будзе меркаванне чалавека, які ні першую, ні другую прайсці не змог. Я намагаўся, я вельмі хацеў. І я лічу, што я лічыў, што такога кшталту гульні мне патрэбна абавязкова павінны спадабацца, але штосьці пайшло не так. Першая частка, па-першае, яна была незвычайнай, гэта сімулятар шизафрэніка, галасы ў галаве, незвычайная гісторыя пра падарожжа ў пекла. Хель за душой свайго каханага Сінуа просто з галавой гэтага каханага на поясе ішла ў пекла дзеля таго, каб яго там адшукаць. У гульнявым плане першая частка мне не спадабалася, але таксама я яе разумею. Гэта просто падарожжа было не для мяне. Як гульня яна была даволі слабая, таму што там і пазлы гэтыя візуальныя, дзе табе трэба бачыць у свеце нейкія палачкі і іх асаблівым чынам скрыжоўваць так, каб яны супалі з тым знакам, які намалёваны на дзвярах, каб ты мог прайсці далей, табе трэба ў гэтым свеце знайсці гэтыя палачкі, нейкім чынам так вось перспектыву нейкую так знайсці, каб гэта ўсё так супала і каб карцей нешта адбылося і дзверы табе адкрыліся. Вось, першы раз я пачынаў яе гуляць на баксе, калі ён яшчэ ў мяне быў, другі раз ужо на ПК, вось за некалькі дзён да таго, як выйшла другая частка, я быў упэўнены, што вось, я, карацей, змагу, я прайду, просто трэба сабрацца сіламі і пайсці. Але вось усе гэтыя пазлы, гэтая баёўка такая нецікавая, просто яна не цікавая. Там можна рабіць прыгажосць у гэтай баёўцы, але гульня цябе ніякім чынам не... Па-першае, не расказвае, як гэтую прыгажосць можна рабіць, а па-другое, яна табе просто не патрэбная. Яна цябе не стымулюе рабіць неяк складана вось этую баёўку, а ты там просто ціскаеш удар, ухіліцца, удар, ухіліцца, там назапасіць энергію, прызупыніць час, накідаць удараў, і ты перамог. І кожны раз, калі пачыналіся ці вось гэтыя секцыі з тым, што трэба шукаць гэтыя пазлы, хадзіць, углядацца, ці вось гэтая баёўка такая нецікавая ўвогуле для мяне просто ванітавала ад гэтага геймплея, і я не мог яго далей перажываць, я адмовіўся ад гэтага. Адзінае, што мне падабалася ў гульні, гэта хадзіць, але і дзеля таго, каб хадзіць, табе заўсёды трэба было ці на клавіатуры заціскаць shift, каб Сінуа ішла хоць з нейкай прымальнай хуткасцю, бо іначай яна занадта павольна хадзіла, і просто гэта расцягвалася ў нейкія там неверагодна доўгія секцыі.
Другая частка распрацоўшчыкі цягнулі это самы хранаметражы Расцягвалі гульні так, як як маглі. Так, сапраўды. Другая частка распрацоўвалася на працягу як мінімум 5 год з падтрымкай Microsoft. І тут ужо ніякага спуску распрацоўшчыкам быць не магло і не павінна было быць, таму што яны пэўна павінны былі пачуць усё тое, што усю тую крытыку, якая была заслужаная ў адрас гульні, і зрабіць нейкі працу над памылкамі і у сіквеле. Звычайна сіквелы лепш, чым першыя часткі атрымоўваецца, але тут яны нібыта і намагаліся рабіць гэтую працу над памылкамі, але ў зусім іншым кірунку, і атрымалася яшчэ горш, чым было першапачаткова, як мне падаецца. Тут ужо таксама гэта я чарговы раз нагадаю, што гэта мега суб'ектыўнае меркаванне. Мега суб'ектыўна гэта ўсё такое. Хадзіць цікава, то бок па сутнасці бойкі нават сюжэтка не выцягвала. Сюжэтка, слухай, тут вельмі дзіўна, калі мы з табой мінулым разам абмяркоўвалі, што вось штосьці малавата маркетынга ў этой гульні, яе ніяк не рэкламуюць. Калісьці там некалькі гадоў таму прадэманстравалі не трэйлер, а ўрывак геймплею, дзе Сенуа б'ецца з гэтымі самымі з веліканам, забівае гэтага велікана, і па выніку зразумела, чаму так, таму што паказваць больш няма чаго. Пакажаш яшчэ адну бойку, і ты лічыш, што ўсю гульню рассказаў. То бок самае цікавае ты ўжо лічыш, што прадэманстраваў гэтай гульні. Усё астатняе гэта вось хада, як-то бадзянне па такім лакацыям. Лакацыі цудоўныя, выглядаюць усё шыкоўна. Гэтыя камяні, я гэтулькі рознага кшталту камянёў і прыгожых камянёў я ў гульні яшчэ не бачу. Вось гэта праўда. Тут яны на славу папрацавалі. Ну так, я чытаў просто шмат, што якраз такі хваляць за візуал, гэта безумоўна вельмі прыгожа. Тут з тэхнічнага пункту гледжання яна просто вельмі добра адпаліраваная і такая уражвая, як і мадэлі выглядаюць, супернікі, асяроддзе. Яно такое небагатае гэта асяроддзе, але яно такое, я не ведаю, дэталізаванае, гэта камянюкі дэталізаваныя. Ты разумееш, там гэтых палігонаў больш, чым на тваёй барадзе. Карацей, гэта такі музей геалогіі, у які забылі дадаць геймплей. Яго дадалі, але бляха, ён такі ўжо дзе марудны і нецікавы, што просто я не ведаю, як магчыма, што без геймплея ўвогуле было б лепш. Вось. Таму на Ютубе так, я карацей 10-2 гадзіны прагуляў, а астатняе я ўжо не мог. Я разумеў, што мне засталося няшмат, але мне просто не было нецікава ціскаць кнопкі, я даглядзеў гэта ўсё на Ютубе. Вось. Ну, яно варта было даглядзець. Ну, каб разумець, што гэта, і што скончылася, і ты такі вау, ці ты скончылася яно ўвогуле просто яно павінна было скончыцца раней. Вось калі б яно скончылася раней на хранаметражы там 4 гадзіны, то можа бы яно было б крыху неяк больш права, але чым скончылася, мне не спадабалася. Карацей, ім трэба было кіно зняць на 90 хвілін, пусціць як сапраўднае кіно і не дурыць галаву людзям, што нібыта гэта гульня. Так, шмат катсцэнаў, шмат хады, пазлы ўсё тут жа, яны сталі яшчэ прасцей, чым былі. Яны тут больш выразна ты іх бачыш, і яны ў цябе неяк ужо такога вялікай колькасці часу на іх знаходжанне, там падбіранне правільнага кута не патрабуюць. Вось. Так, пра пазлы сказаў, баёўка спрасцілася. Калі ў першай частцы ты мог ваяваць там з 2, нават мне падаецца з 3 супернікамі, яны маглі на цябе кідацца, і твае галасы гэтай у галаве, яны нават выступалі як такі дапаможнік. Так як у гульні няма ніякага інтэрфейса гэтага графічнага,
колькі там у цябе здароўя, колькі дзе з якога боку на цябе хоча напасці там вораг. Яны табе падказвалі, што там асцярожна, беражыся, сцеражыся, і ты разумеў, што там зараз табе са спіны прыляціць нейкі ўдар, і ты ухіляўся, і такім чынам гэта было карысна. Вось тут баёка зараз адзін на адзін заўсёды, тут ужо няма ніякай навалы гэтых супернікаў, але прынцыпы націскання вось гэтых двух кнопак умоўна яны засталіся тымі ж. Удар, моцны удар, ухіленне, можаш рабіць парыраванне, але яно не сказаць, каб было надта патрэбнае толькі дзеля прыгажосці. Калі вось ухіляешся, то бок я не магу сказаць, што гэта парыраванне нейкім чынам рабіла гульню прасцей, ці было нейкім карысней, што там з першага разу там забіваеш гэтага свайго суперніка. Вось, галасы засталіся, але калі ў першай частцы яны, вось, як я ўжо казаў, былі карысныя ці стваралі гэтую атмасферу, у гэтай частцы яны кажуць без перапынку, і яны мяне ўжо проста задзяўблі. Я ўжо не мог іх чуць, не мог іх выносіць, таму што мне падавалася, яны ўжо працуюць супраць атмасферы, таму што калі ў першай частцы ты разумееш, што ты вот шизафрэнічка, у якой беды з башкой сапраўдныя, і праз гэта знаёмства адбывалася сінуя з персанажам, таксама праз яе галасы, ты чуў там, што адбываецца, а тут яны проста такое адчуванне, што табе замінаюць. Кожны і ўвесь час размаўляюць, ужо пачынаюць просто выбешваць. І яны таксама займаюцца тым, што падказваюць вось табе, як вырашаць усе гэтыя загадкі візуальныя. Типу, паглядзі сюды, паглядзі туды, і там ёсць новыя загадкі, новыя пазлы, але яны таксама такія простыя, што просто на іх час не хочацца выстарчаць, нейкім чынам марнаваць. Вось. І увогуле другі раз, калі ты скарыстоўваешся той жа прыёмчык у сваёй гульні з гэтымі галасамі, то я ўжо быў падрыхтаваны да таго, што гэтыя галасы будуць. Яны мяне ніякім чынам не здзівілі, і гэта сапраўды ўжо не ўспрымаецца так, як у першы раз. То бок гэта one-trick pony, і з часам яны проста табе надаядаюць, стамляюць сваёй прысутнасцю. Разе яны табе тыпу паглядзелі, так, у першай частцы людзям спадабаліся галасы. X2 галасоў у наступнай гульні. І ўсё такім прынцыпам пайшлі. Так, бойкі. Што тычыцца боек, трэба адзначыць, як я ўжо казаў, гульня суперпрыгожая, тут асяроддзе шыкоўнае, прапрацавана ўсё шыкоўна. Бойкі зроблены, здавалася б, шыкоўна, але і кінематаграфічна. Тут вельмі добра прапрацаваная анімацыя, просто бачна, што тут лічыць, што тут для кожнага суперніка ёсць нейкая свая анімацыя бітваў, таго, як яны б'юцца, і вельмі шмат нейкай працы ўкладзена вось у гэтай анімацыі. Гэта вось сапраўды кінематаграфічна. Калі табе будуць казаць, што дзесьці штосьці кінематаграфічна адбываецца, то хутчэй за ўсё яны хлусяць, таму што кінематаграфічнасць гэта вось тут у гэтай гульні. Па анімацыям гэта добра бачна, яны такія ўсе крафтавыя. Але руплівай працы укладзена шмат, але гэта ўсё так жа не цікава гуляць. Гэта цікава глядзець, і калі б гэта некае кінцо было, гэта можна было паглядзець. Але вось гуляць у гэта капец як не цікава. Просто жмякаеш адныя і тыя кнопкі, і часам адбываюцца нейкія незвычайныя дзеянні ад сінуя. Вось яна тут зрабіла гэты самы рэпост, забыўся, як называецца, карацей. І зроблена класна, пэўна зразумела, куды 5 гадоў пайшлі на вось усе гэтыя працу з акторамі, з агучкай, з анімацыямі, з проста асяроддзем, маляваннем усіх гэтых крафтавых камянёў. Але бяда ў тым, што гэта ўсё капец як не цікава гуляць мне. Не ведаю як іншым, таму што ў стыме я бачыў шмат добрых водгукаў, і там, здаецца, даволі пазітыўныя адзнакі, штосьці каля 88%. То бок шмат людзей знайшлі гульню цікавай, знайшлі гульню добрай, яны пазітыўна ацанілі. У прынцыпе, ў стыме, што я бачыў, пікавы онлайн
у гульні склаў усяго 3800 чалавек, і гэта даволі мала. Зразумела, што можна сказаць, што, напрыклад, гульня была ў геймпасе, і ўсе, зразумела ж, пашлі гуляць яе ў геймпас, але, да прыкладу, тая ж якая-небудзь Redfall, якая таксама выходзіла ў геймпасе, і, здаецца, яна таксама была на Steam доступная, то яна, як мне падаецца, наколькі я памятаю, яна і то там, да, 6000 чалавек. У яе быў пік, зараз у яе 17 чалавек. Ну, трэба прызнаць, што 3000 і 6000 гэта, ну, як бы... Умоўна, прыкладна на адной і том же ўзроўні. Так, это, тыпу... Такое сабе. Можна параўнаць, якія што там апошнія, які-нибудь Manor Lords, які таксама выходзіў на... Ну, я просто. Таксама ж выходзіла ў геймпас адначасова, і там пікавы онлайн, конечно, нашмат больш. Але ж гэта рост рэчы. У гульні, карацей, такі вялікі перакос у кінематаграфічнасць, вельмі вялікі перакос у спрашчэнне пазлаў і бойкі, вялікі перакос у секцыі з бадзяннем. Это просто бадзялка. Ты ідзеш і нейкім чынам пра нешта твой персанаж размаўляе са сваімі спадарожнікамі, якія з'явяцца ў гэтай гульні. Ну і мне просто было нецікава. Я у нейкі момант я спрабаваў занурыцца ў гэты сюжэт і зразумець, што тут адбываецца. Я зразумеў, што тут адбываецца. Сіўно просто хоча адпомсціць вось гэтым паўночнікам, гэтым вікінгам, якія у рабства збіраюць людзей з яе вёсак. Яна там спецыяльна ім аддалася ў рабства, каб знайсці іх выток і з ім разабрацца. Але вось гэтыя размовы, яны просто мне былі нецікавыя. Я ў нейкі момант перастаў за гэтым сачыць, таму што яшчэ гэтыя галасы ў галаве ўвесь час у цябе нешта круціцца. Матывацыя сену цябе не зачапіла. Увогуле ніяк. Так. Гэта не зачапіла. Першая частка, мне падаецца, сюжэтная, яна была больш цікавай. Таму што там была любоўная лінія, там у цябе на поясе галава чалавечая вісела, і ты ішоў... Ну, гэта адгукалася хаця бы нейкім чынам. Так, гэта было неяк цікава. Тут я не змог вось гэтую сувязь эмацыйную нейкім чынам усталяваць ні з ёй, ні з вось гэтымі іншымі персанажамі. Прытым за 5 гадзін, ну, такое. За 5 гадзін прагляду умоўна кат-сцэну. Вось як. Такога чыну, калі табе трэба слухаць, а калі ў цябе яшчэ не вельмі добрая ангельская мова, то табе яшчэ давядзецца і чытаць, і гэта ўвогуле у візуальную навелу ператвараецца, дзе ты чытаеш субцітры. Ну, такое сабе. Не ведаю. Вельмі спрэчна. Вось, гэта пра падачу сюжэта. Агулам, усё, што я тут нагаварыў, гэта выключна маё суб'ектыўнае меркаванне. Пэўна, такія унікальныя праекты павінны існаваць, і добра, што яны існуюць. Добра, што ў іх знаходзіцца аўдыторыя, і геймеры ўспрымаюць такія гульні з цеплынёй. Магчыма, які-небудзь мастацкі праект Hellblade 2 сапраўды гэта нешта выбітнае, але ў мастацтве я разбіраюся як свіня ў апельсінах. Як гульня мне гэта максімальна не спадабалася, я не змог у гэта пагуляць. Вангую, што ўсім, каму не спадабалася першая частка, таксама не спадабаецца і гэта, таму што тут не тое, што нічога не змянілася, а ў нейкіх момантах гульня нават стала яшчэ горш. Калі гэта ўвогуле можна назваць гульнёй, таму што язык у мяне гэта не паварочваецца назваць гульнёй. Это такое кіно з QTE элементамі, я б так сказаў. Вось гэта нават не гульня, ведаеш, інтэрактыўная гульня, умоўна, як які-небудзь інтэрактыўнае кіно, як гульні Telltale, Wolf Among Us, Walking Dead, дзе там у цябе нейкія выбары былі, дыялогі, ты там штосьці мог казаць, у нейкі момант там QTE скарыстацца, тут цябе ўсё QTE, як мне падаецца. Гэта такія гульні настрой. Гульні настрой, гульні, там, калі яны падыходзяць, табе неяк рэзаніруюць, можа стылістычна, яно можа зайсці, можа пад настрой, можа пад узрост, як бы і дзіўна не падавалася, можа быць, каму там маладзейшаму гэтай гісторыі зачэпяць больш. Табе ўжо, ты ўжо, жыццё цябе ўжо патрапала. Як бы гэта не гучала, табе ўжо, што ты за хочаш, за гісторыі у вас нейкія гаёненькія, слабенькія, у жыцці нашмат цікавей шасцей бывае.
Ось, так что так, ну дзякую, добра, гуляць не будем. Я вас зразумеў. Але галоўнае, што Ninja Theory, здаецца, пакуль што затрымаецца ў пуле студыі Microsoft, таму што можна было б чакаць, што пасля тых лічбаў, якія яна прадэманстравала ў стыме, што можа таксама студыю захочуць закрыць. Дарэчы, мне цікава, Hi-Fi Rush, яна ж таксама ў стыме выходзіла. А колькі... Так, конечно. SteamDB, а колькі там былі онлайны і ўсялякія пікавыя онлайны, таму што мне падаецца, што ён можа быць пабольш за тое, што было, ну так, 6000 all-time пік, 6000. Ясна, зразумела. Ну такое. Вось, і карацей, Ninja Theory, здаецца, пакуль што не збіраюцца закрываць. Паведамляецца, што Microsoft ужо дала зялёнае святло для наступнай гульні гэтых распрацоўшчыкаў, што гэта будзе працяг Hellblade нейкім чынам яшчэ нейкі, таму што першая гульня, як мне падаецца, на ўвогуле ёй працяг не быў патрэбен. Там і можна было скончыць. Гульні можа і не быў патрэбен менеджерам Microsoft, так было патрэбна штосьці такое прадаць. Так што пакуль што не перажываем за майго негатыўнага каментара да гэтай гульні, наўрад ці Філ Спенсер закрые Ninja Theory, таму моя совесць, яна чыстая. Я тебя зразумеў. Ну, адгуляў і добра. Ну, я як бы моцна не збіраўся. Хацеў пераскочыць на пару тэм наперад. Давай. Тое, што ты якраз зараз толькі што быў скрыны, там быў твіт ад IGN. Усе, я думаю, што не усе, но большасць, канешне, чула, ведае пра IGN, пра такую вялікую, ну, мінімум у Ютубе яны прадстаўлены вялікімі каналамі, пэўна, не адзін там, якія займаюцца і прэв'ю, і рэв'ю, і розныя відосы робяць пра, карацей, ўсё пра гульні, вельмі буйное выданне, але толькі што электроннае выданне, лічбовае. Значит, кампанія IGN Entertainment купіла сямейства лічбавых брэндаў Game Network. Як бы Game Network нам нічога не гаворыць, а вось, але гаворыць тое, што уваходзіць у гэту групу. Уваходзіць, хто хоць крыху знаёмы з журналістыкай заходняй гульнявой, павінен ведаць такія назвы, як Eurogamer, Rock Paper Shotgun, VG24/7, ну, называется VG247, но 24/7, і падаецца з гэтых усіх назваў гэта самае галоўнае, што мяне цікавіла, там яшчэ шмат чого тут уваходзіць, але гэта самае галоўнае. То бок гэта выглядае, я не ведаю, чаму ніхто пра гэта умоўна так шмат не гаварыў, гэта вельмі сур'ёзны крок да нейкай манополізацыі, таму што і Eurogamer, і той ж самы Rock Paper Shotgun, гэта такія даволі буйныя выданні электронныя, якія пісалі розныя прэв'юшкі, рэв'юшкі, агляды, і зараз атрымліваецца, яны ўсе будуць уваходзіць у IGN Entertainment. І, як мне падаецца, гэта не зусім правільна. Ну, нейкая... Чамаданы будуць заносіць ім, яны тады па ўсіх пісаць. Я крыху не... Я хочацца займацца нелюбімай справай, але ёсць такая... Нехта пісаў у Твітары, ёсць, напрыклад, калі ў Твітары хочаш зрабіць любы срач, возьмі якую-нибудь тэму і зрабі абагульванне. Абагульванне тыпу, вось вы усе такія, вось робіце, і все такі, да не, і пачынаецца срач. Вось, як бы хацелось бы адзначыць, што вось вы усе цяпер усе такія. Як толькі ідзе недзе нейкая кампанія, кантора, ці звольніць чалавека, распрацоўшчык, звольніць нейкага там супрацоўніка, ці хтосьці кагосьці набудзе, усё, крык, канчаецца ўсё, канец геймерству, тут звольняюць людзей, давайте рэв'ю-бомбінгі, ўсё зарвем усіх павесім, усіх заб'ем. Вось, як толькі одно выданне выкупіла мінімум 3 з іх, якія я ведаю, якія іншы раз, ну, я скажу, што праглядаў, але іншы раз ты натыкаешся на нейкія там ці відэа, ці тэкставыя прев'ю, там, зноў-такі, Rock Paper Shotgun, не першы раз, VG2047, гэта Eurogamer. Калі IGN іх усіх набыла умоўна і падмяла пад сябе, ні слова, нідзе, нуль. Ну, я такі,
алло а гэта не тое ж самае, ну тыпу гэта ж таксама. А чаму пра гэта ніхто не гаворыць, пра тое што адбываецца як бы манапалізацыя, ну конечно цяжка сказаць манапалізацыя, тому што нават мы ўжо можна сказаць гульнявое выданне, ну як бы так даволі гучна конечно, але калі ўжо зрабіў адзін агляд на гульню, усё, ты ўжо як бы там нейкі типу блогер журналіст. Але гэта ж канторы з імёнамі, канторы з гісторыі, агляды ад гэтых усіх і 25 гадоў таму ўжо існавалі умоўна там у інтэрнэтах. Так што я як бы крыху ўз'юшаны, не ўз'юшаны, я такі тыпу. Мяне вось гэта больш абурыла, што тыпу, а чаму ўсе маўчаць? Дзе вось усе вось гэтыя крыкуны? Хоць бы адна сволач бы пракрычала ў твітары: вось зноў на свабоды наступаюць. Не, вось усім не падабаецца, калі вось так напісана. Пасля гэтай пакупкі шэраг супрацоўнікаў будзе хутчэй за ўсё звольнены. Ну так. Каго з вас гэта клапоча? Ды журналістаў нікому не шкада, што ты? Ну, ты разумееш? Ніхто не чытаў. Крыўдна за людзей і крыўдна за іх. Карацей, ну мне проста гэта не вельмі падабаецца. Карацей, ты абурыўся. Да не тое, што я абурыўся, я просто, я за плюралізм, я люблю, калі вось там ёсць розныя. Просто асэнсаванне таго, што зараз яны ўсе будуць у адной гэтай самай, і навошта мне зараз глядзець агляды ўсіх іншых, калі я просто уже буду адразу заходзіць на ІГН, таму што на ўсіх іншых будзе ці тое ж самае, ці яны ўвогуле, ў прынцыпе, спыняць сваё існаванне. Ну, яны ж усё роўна будуць карміцца з аднаго. Так што слухай, тут не абавязкова, што яны будуць карміцца з аднаго. Тут варыянт, што зразумела, тут купілі, правядуць нейкую аптымізацыю, рэструктурызацыю, але хутчэй за ўсё будуць выкарыстоўваць гэта як дадатковыя рэкламныя пляцоўкі. То бок гэта будзе рэкламная сетка, а не там умоўна адно і тое ж выданне проста з рознымі з тымі ж самымі адзнакамі, там, з рознымі журналістамі. Не, зразумела, што супрацоўнікі там будуць розныя, канешне. То бок я не думаю, што гэта вельмі страшна. Хутчэй за ўсё, раз яны прадаліся, значыць, у гэтага еўрагеймера дакладна, я памятаю, што... Я пачакаю, калі з'явіцца торговы навіна пра хтосьці, кагосьці паглынуў. Не дай бажа, ты скажаш штосьці супраць. Гэта круто. Я скажу, так, ты гаварыш, што гэта нармальна, калі адзін пакланае другога. Гэта рэструктурызацыя. Запомніце, дзеці, рэструктурызацыя бывае пазітыўная і негатыўная. Вось такая, так, дакладна. Добра, давай зусім кароткую навіну. Мне вось часам я не разумею, як з навіны на 2 радкі, ну як, у прынцыпе, я і сам-то быў журналістам у свой час. Я ведаю, як это працуе. Зрабіць на 25 знакаў. Так, штосьці такое, ведаеш, 5 абзацаў, а там інфаповод, ну, просто такі. Таму зараз мы расцягнем гэта на паўгадзіны. Давай, у нас яшчэ ёсць якраз паўгадзіны. Ты ж хацеў 1,5 гадзіны ўсё. Зварочваемся. Карацей, з'явіліся чуткі пра тое, што з'явіцца наступная гульня «Падум». Сапраўды гэтыя чуткі ходзяць ужо даўно. Мы таксама пісалі пра гэта, здаецца, у сваім тэлеграм-канале, але зараз гэтыя чуткі яшчэ падмацаваны і тым, што ў гульні ёсць назва, і гэта назва Doom The Dark Ages. І гэта нібыта фінальная назва, і яна нейкім чынам, гэта гульня будзе звязана сярэднявеччам. Як гэта будзе выглядаць, я па праўдзе сказаць мне складана, таму што за лорам Дума я асабліва не сачыў. Я табе скажу, што з лорам там бяда. Там усё дрэнна. Паміж 16-м і Eternal там адбылося нешта страшнае. Карацей, як толькі выйшаў Eternal, там такога намяшалі. Там, як кажуць, там без 150 грам не разабрацца зусім. Там уже нейкі байгі, разборкі, хто, што, каго. Там этих плот-твістаў 15 штук на квадратную хвіліну гульні. Таму я так кажу, што там сярэднявечча, гэта яшчэ ізі нейкі заход. Там магло быць нашмат яшчэ цікавей. Вось, а тое, што дакладна мне не спадабаецца ў новай гульні, што там не будзе Міка Гордона, кампазітара,
які Мгм. пісаў О. саундтрэк да мінулай часткі і да 16-го года, здаецца, ён пісаў. Ён пісаў саундтрэкі да Вульфенштайнаў. Ну гэта такі добры артыст. А не будзе яго праз тое, што ў яго быў скандал, канфлікт з Bethesda, з ID Software, з дырэктарам гэтага ID Software. Калі вы памятаеце, гэта было дзесьці 20-22 год. Это доўжыўся доўга канфлікт, што нібыта Мік Гордон без яго дазволу выпусцілі потым саундтрэк з яго кампазіцыямі да гэтага самага, да Дума Eternal. І там увогуле у іх некая была такая узаемнае абвінавачванне ў тым, што ні адна страна, ні іншая страна не трымаюцца нейкіх сваіх абавязкаў, зацягваюць, што Гордон казаў, што нібыта ў яго быў пераезд, ён там не мог выконваць жорсткі дэдлайн, які перад ім паставілі, а потым усім не спадабалася тым, хто ў ID Software, што Гордон пачаў кпіць з таго, што саундтрэк атрымаўся херовы, хаця ён ведаў, што яго прыйшлося перадаць іншаму этому майстру, каб дарабіў, таму што самого Гордона не было карацей часу. Ну, карацей, там усе на ўсіх... Ну, гэта шкада, таму што, ну, да, я думаю, што ўсе, хто крыху дакранаўся да Doom Eternal, мінімум хаця бы Doom Eternal, ведае, які там саунд люцейшы просто. Там толькі за саунд можна высокую адзнаку было гульні паставіць. Але давайте не будем забываць, што ўсё ж такі мастак і чалавек гэта не заўсёды рэчы, якія стаяць побач, і невядома, можа ён там сапраўды яшчэ той гультайці, які такі закідошнік, не хачу сёння працаваць, сёння пайду піўко піць. Чорт яго ведае, можа такое насамрэч быць. Так што гэта не дзіва. Давай, ну тады караценька, я тады ўжо не буду таксама тут рассусольваць, таму што ты казаў паўтары, ўсё, я нічого не ведаю. Ну, па-першае, Valve, яны распрацоўваюць зараз, мы не будзем нічого паказваць, таму што мы супраць... Нават фотокартачкі нельга. Ну, это не, ну, в сэнсе, што мы нават чыста з нейкай маральнага боку мы не будзем это рабіць, потому што значит, у Valve яны распрацоўвалі, але, правда, яшчэ гэтага не анансавалі. Так, распрацоўвалі PvP-шутер, зразумела. Ау, што я? Не, ты што добра, працягвай. Прабач. Значит, яны распрацоўваюць гульню, вось, яшчэ афіцыйна яе не прадставілі, а ўжо яе злілі. Яны далі бета-тэсціравання гэтай гульні, якая атрымала назву, ну, такі, гэта пакуль што, ну, так яна будзе называцца, хаця зразумела, што афіцыйна аб гэтым не гаварылі. Deadlock, PvP-шутер, ну, а што яшчэ Valve будзе рабіць? Half-Life 3, ну, не выдумляйце ерунды. Таму мы атрымалі PvP-шутер, пазлівалі гэтыя бета-тэстары, клятыя горы, матуліны блогеры, пазлівалі ўсю інфармацыю, пазлівалі відэа, пазлівалі скриншоты гэтай гульні, ўсё злілі ў інтэрнэт, там вялікая колькасць там герояў, як яны выглядаюць, якія десь там не скілы і нішто, гэта ўсё. Ну, в прынцыпе, так што мы гэта ўжо абмяркоўвалі, мы супраць такіх рэчаў, мы не любім злівы, гэта кепска. Ну так, хацелася. Ну, як бы трэба хоць нейкую мінімум павагу мець да самых, да стваральнікаў гульню. Так, таму што гэтыя злівы, яны звычайна яшчэ, як у свой час GTA было, ну, проста зліваюць нейкую недаробленую гульню, якая яшчэ можа там 100-500 разоў памяняцца, і інтэрфейс можа памяняцца, і візуальнае штосьці можа змяніцца, і яна ў гэтых злівах можа выглядаць непрэзентабельна, непрыгожа, там разработчыкі хацелі б, каб першы раз вы пабачылі гэту гульню вось ва ўсёй прыгажосці. Ну, па-другое, пра тое, што я чуў, як я зразумеў, гэта будзе нейкая дота, 3D дота, шутан. Ну, там, разумееш, там чарговы сплаў таго, што робіць Overwatch. Ну, там нейкі, тыпу, не, ну, там нейкі, не ведаю, што там, дота плюс Fortnite, Dota Fortnite нейкі такі атрымліваюць. То бок кіруеш за чэпзіка з выглядам там ад трэцяй асобы. Вось усё такое мульцяшнае, і там таксама бачны
той самы там мапа, дзе ўсе гэта кропкі захопу, пэўна, нейкія адбываюцца, нейкія шляхі гэтых захопаў, вось, ну, гэта... так, там, мідлы, вось гэта ўсё, трымай мід, рак, ну, гэта ўсё будзе, так што нормально. І вось я прачытаў, што вось гэта альфа-тэсціраванне падавалі нейкім блогерам, гэтыя блогеры з нізкай маральнай адказнасцю, так бы мовіць. Хтосьці з іх гэта ўсё пазліваў, ну, карацей, неяк гэта ўсё. Блогеры гэта не тыя людзі, каму трэба давяраць эксклюзівы. Часцей за ўсё гэта людзі вось якраз такі, для якіх, ну, важней будзе атрымаць рэзананс, быць першым, данесці кудысьці якую інфармацыю, зліць, таму, пэўна, гэта трэба было... Не ім гэта трэба было даваць. Ну, злілі. Непрыемныя людзі. Дарэчы, трэба яшчэ сказаць, што як бы не гучала, што Valve робіць новую гульню, і што там, ведаеш, па гэтым... Здаецца, цікавай гульнявой, ну, як не цікавай, папулярнай гульнявой механіцы, што гэта можа быць штосьці Dota, Overwatch падобнае. Але трэба не забывацца, што гэта ўжо... Ну, Valve даволі часта робіць гульні, насамрэч. І вось у 2019 годзе яны зрабілі Dota Underlords. Можа, Half-Life 3 выходзіла, а мы просто не ведаем пра гэта. Выпусцілі цішку. Dota Underlords, я не памятаю, што гэта такое, гэта штосьці картачнае, здаецца, некая гульня, ці што такое. Я памятаю дакладна, што па ёй былі кіберспартыўныя турніры. І, здаецца, нават у Беларусі, ці калі ў Киеве быўшы, там была секцыя па гэтай самай, па Dota Underlords. І ў яе, здаецца, 90 000 пазітыўных водгукаў за гэтыя 5 гадоў, але зараз у гэтую гульню, гэта таксама мультыплеерная гульня, аўтабатлер, фры-ту-плейная пры тым, і тут у яе зараз гуляе толькі 1500 чалавек. То бок нейкага поспеху, умоўна, нават поспеху не тое, што КС-ачкі ці доты тое же самае дасягнуць, але вось 1400 гэта даволі мала праз 5 гадоў. Ну, наўрад ці яны спадзяваліся, што вось мы выпусцім і праз 5 гадоў і будзе гуляць 1000 чалавек. Пэўна, хацелі большага, але атрымалася, што атрымалася. А яшчэ, якую тут гульню згадваюць, гэта Артефакт. Гэта дакладна картачная гульня. Артефакт. Яна выходзе, зрабілі яе ў свой час на хвалі поспеху Хардстоуна, а гэта быў, дарэчы, 2018 год. Вось, тады так дакладна ўсе гулялі ў Хардстоун, гэта было супер папулярна, зрабілі сваю картачную гульню, але яна ўжо са старта была, здаецца, ёй наканавана лёсам было памерці, і зараз яе увогуле, што ніхто не гуляе, што 0 чалавек онлайн? Не? Можа, это Артефакт Класік. Некі Артефакт Класік. Я першы раз бачу тое, што ты зараз паказваеш. Карацей, Valve робіць гульні. Не, ну зразумела, што яны акрамя сваёй інтэрнэт-крамы нешта яшчэ трымаюць. Dota КС яны трымаюць яшчэ, але проста што вось робяць такого кшталту гульні, у якіх, глядзі ты, нават некалі 60 000 чалавек гуляла. А я не зразумеў, чаму, куды ўсе зніклі? Яшчэ год таму 150 чалавек было ў онлайне. Ой, нават у маі было 430. Ну, па 50, карацей, чалавек некіх заходзіць штодзень пагуляць. Вось такія... Робяць. Ну, вот выходзіць наступная гульня, так што мы гэта ўсё да таго паказалі, што, імаверна, будзе чакаць... Не здзіўляйцеся, калі праз 5 гадоў пачуеце, што была такая гульня Deadlock. Якую злілі, а потым яшчэ пачнуць апраўдваць. Ой, нічого страшного, што злілі, ўсё роўна гаўно. Вось, як бы не зліваць кепска. Зразумела, што яшчэ мы паговорым. Літаральна тут таксама інфармацыі не тое, як там супер-пупер шмат, але ж на днях Activision нарэшце анансавала, ніхто гэтага не чакаў, што выйдзе новая частка Call of Duty, як бы вось ніколі такого не было, і вось зноў. Значыць, гэта ў нас ужо будзе Call of Duty з франшызы Black Ops. Это
будзе 6-я частка, яна так і называецца Black Ops 6. Значит, спачатку показалі вось гэты тизер сваёй новай гульне, анансавалі, у якім яны яе анансавалі. Там у нас показалі гару, уже як там правильно называется, Рашмор, так, з прэзідэнтамі ЗША, вось, і там нібыта на гэтых прэзідэнтаў яны нацягнулі нейкія анучкі, нейкія хусткі з надпісам «Праўда і лжэ». Хлусіць, ну так. «Праўда хлусіць». Ось, мы, значит, тра-та-та-та-та, Black Ops у нас будуць распрацоўваць Treyarch Studios. Гэта адна з тых, якая яшчэ, як бы так сказаць, якая яшчэ трымае пазітыўны водгук ад геймераў. Тая самая, якая нібыта распрацоўвае адны з найлепшых Call of Duty. Хто не ведае, там у іх некалькі франшыз ёсць пра Black Ops, ёсць там Modern Warfare, ёсць там больш класічныя, і кожным з іх часцей распрацоўкай займаецца асобная кантора. Чакаецца, што 9 чэрвеня нам пакажуць ужо, ужо будзе нейкі такой нешта сур'ёзны нейкі анонс, паказ, сур'ёзны трэйлер. Карыстальнікі, як я і казаў, узрадаваліся вяртанню Treyarch, яе называюць найлепшай студыяй, якая займаецца Call of Duty. І калі верыць інсайдеру, а верыць ім нельга, таму што яны гэта інсайдеры, я ж кажу, я магу быць такім інсайдерам, там просто падкідваюць ты самы манеткі, арол там ці рэшка. Рэліз мусіць адбыцца ў кастрычніку гэтага года. Таксама просяць гульцы, каб гульню нам дадалі ў Game Pass. Ось, потому что Сара Бонд, тая самая, у мінулы раз я гаварыў нейкія такія вытрымкі з яе інтэрв'ю. Ось, яна пацвярджала, што ўсе гульні ўнутраных студый будуць папаўняць бібліятэку Game Pass у дзень выйсця. Ось, так што, імаверна, Call of Duty таксама з'явіцца і ў Game Pass. Але мы зноў-такі, як мы гэта згадвалі, я не памятаю, ці... Вось гэта пагадненне наконт зліцця з Activision, набыцця Activision, што там было наконт Call of Duty, ці маюць яны права дадаваць Game Pass? Так, маюць, так. Ну, значит, будуць даваць яшчэ адзін такі момант, што і гэта Black Ops таксама будзе падтрымлівацца старымі версіямі кансолей, таму што рухавік, на якім распрацоўваецца гульня, такі ж самы, як і ў мінулай Modern Warfare 3. А Modern Warfare 3 можна было гуляць на тым же самым Xbox One, так што хутчэй за ўсё Black Ops 6 таксама будзе ісці і на Xbox One. Так што вось такія добрыя навіны для тых, хто валодае старымі ж кансолькамі. Ну, в прынцыпе, ўсё, так што чакаем, у чэрвені з'явіцца новая інфармацыя. Яшчэ наконт рэкламы быў цікавы момант, што у газеце USA Today, такая даволі вядомая газета, даволі вядомае інфармацыйнае выданне ў ЗША, цэлы разварот быў прысвечаны якраз такі вось гэтаму тызеру, вось гэтай Call of Duty Black Ops 6-й частцы. Вось так. Нават там тыпу былі напісаны навіны з таго канкрэтна з сусвету Black Ops 6. Там было вось пра фотаздымак гары Рашмора і ці Рашмора за націск. Даруйце. Вось з гэтымі самымі хусткамі на вачах. Так што... Тут, слухай, ты заўважыў, што можа, што з'явіцца ў геймпасе. У мяне ёсць вялікія сумневы пра тое, ці адважыцца Microsoft гэтую гульню Call of Duty увогуле дабаўляць у геймпас. І пазбавіцца вялікай колькасці грошай ад продажы? Так, ёсць такое меркаванне, што... Ёсць такое меркаванне, што яны проста падымуць кошт геймпас. Ну, так, не факт, што яны, канешне, даб'юць гэта ўсё грошы. Ёсць яшчэ такое меркаванне, што яны ў геймпас дададуць адзіночную частку гульні, а мультиплеер, як звычайна, ідзіце, купляйце. Той бок, ёсць такое меркаванне. Карацей, у Microsoft стаіць дылема, і ёсць розныя чуткі пра тое, што, прынамсі, там думаюць, як ім быць з Call of Duty. Як мы ўжо аднойчы казалі, Activision на Call of Duty ў нейкім там годзе зарабляе, за адзін год зарабляе 820 мільёнаў баксаў. Гэта даволі шмат. І, здаецца, гэта адзіная
карысная з таго што набыла Microsoft, што можа адбіць усе гэтыя уліццё грошай інвестыцыі у набыццё Ну чаму Diablo ж яшчэ ёсць, ну ты ж таксама ж ужо. Ну можа быць, не ведаю. Вось карацей тут яшчэ не факт што будзе гэта ў геймпасе, у якім выглядзе яна будзе за для мяне я скажу што гэта толькі плюс, таму што набываць як ось у мінулым годзе мне таксама мне дапамаглі з выхадам Modern Warfare 3, это не мінулы год быў, здаецца, мне дапамаглі, добры чалавек падкінуў мне ключ ад гэтага. Да, я пагуляў ад кватэры, дзе стаяла прыстаўка, я прыехаў пагуляў, таму што ну кошт будь здароў, там $70 ці колькі яна там каштуе, ну то бок нармальны звычайны еўраамерыканскі прайс і на AAA гульню як бы даваць столькі грошай за 7 гадзін сюжэткі, таму што я ў мультыплеер не гуляю калты, тому што камон, ну тыпу не цікава, ёсць Helldivers, пайшлі пабегаем, жукоў пастраляем. Ну, для мяне было цікава толькі сюжэтка і плаціць $70 за 7 гадзін умоўна, ці колькі там было, я не памятаю. Ну такое сабе, таму калі яны дададуць чыста сюжэтку ў геймпас, я скажу окей, no problem, а мультыплеер уже хай набывае хто-небудзь іншы. Ну большасць набывае мультыплеер якраз такі ўжо усім астатнімі. Ну так, я калі рабіў агляд на Modern Warfare 3 якраз такі мне пісалі, што ну ты зрабіў агляд на сюжэт. Ну дзед, ну типа, а мультыплеер, я ж дзед, но які мультыплеер, я не паспяваю за гэтым маладымі ўсімі бегаць. Ну, ад галоўных гульнявых ўсё больш падрабязней можна будзе паглядзець наступным тыдні у аўторак выходзяць гульнявыя навіны, і там яшчэ будзе, што я прапусціў, што я не дадаваў сюды шмат розных дробных навін па сусвету Warhammer. Там да шэрагу гульняў павыходзілі трэйлеры, павыходзілі дапаўненні, павыходзілі розныя там DLC, уся інфармацыя будзе ў аўторак, так што заходзьце на канал Відзік абавязкова. Хто не падпісаны, right now націскайце подпісацца і націснуце звоночек і ўсё будет all right. Ось такі амерыканец з савецкіх фільмаў фінальнай эпохі. Вось цяпер пяройдзем да самага цікавага, апошняга. Такая ты хацеў 1,5 гадзіны, а атрымай 2 ўсё роўна. Ну добра. Да каментарыяў, давайте каментарыі да мінулага выпуска. Відзік, што першае, мы задаваліся пытаннем пра Вінчэстер. Чаму у нас называется Вінчэстер, ХДД і SSD, напэўна, уже ніхто не называе Вінчэстер, але ХДД раней дакладна называлі Вінчэстер. Ну, нейкіх такіх, нават, падаецца, у віртуальных радасцях пісалі Вінчэстер. То за віртуальнай радасці націскайце лайк пад відэа. Алды. Вось, значыцца, першы каментарый ад... Ладно, потом перейдем. Першы каментарый на тэму Вінчэстера ад рандом, нік рандом. Дыск IBM 33/40 называлі Вінчэстером, таму што ён меў 2 30-мегабайтных модулі 30х30 і нагадваў назву патрона 30х30 калібра 30х30 Вінчэстер. Таксама ну там уже на англійскай, гэта ўжо чытаць не буду, таму што моя суперанглійская, вы як бы разумееце. Расей зразумела, што тыпу, што модулі 30 мегабайт яны нагадвалі калібр патрона Вінчэстер 30х30. Далей, Алексей Кондратенко падказвае, што, дарэчы, я гэту абрэвіатуру не ведаю, фейк? Наколькі мне вядома. Фейк, наколькі мне вядома? As for IK. Нейкая размоўная абрэвіатура. Чакай, зараз яшчэ адукуемся троху. As far as I know. As far as I know. Наколькі далёка я тыпу ведаю, атрымліваецца фара, гэта ж далёка. Ну гэта ты ўжо надта літаральна перакладаеш. Окей. Карацей, наколькі, дарэчы, наколькі я добра ведаю, назву Вінчэстер, наколькі глыбока Вінчэстер ніхто не выкарыстоўвае па-за межамі экс-USSR. Вось про тое, што мы таксама гаварылі, што мне ёсць падазрэнне, што ніхто акрамя нас і Вінчэстерамі тых самых ХДДшкі ніколі не называў.
Так, яшчэ адно. Мы размаўлялі пра тое самае відэа ад Apple, якое показывала iPad, і там, дзе всю тэхніку, там фотоапараты розныя, гэта ўсё заціскала, сціскала пад прэсам, вось. І оказывается, чалавек з нікам Бульдозер напісаў, што можа рэклама выглядае спазніўшыся на 5 год, бо гэта рэклама LG 15-гадовай даўніны. І вось там ёсць спасылачка. Ну, глядзі, ты ўжо пайшоў адказваць. Так, добра, хтосьці піша, што не працэнты, а адсоткі па-беларуску. А з якой пары у беларускай ёсць толькі адно слова, якое можа азначаць працэнты? Гэта таму, што людзі не дапускаюць існавання розных слоўнікаў. Ну, то бок, у людзей існуюць сапраўдныя нейкія слоўнікі, а ёсць несапраўдныя слоўнікі. Вось слова працэнты гэта ў несапраўдным слоўніку. Дык вось, ёсць трэйлер, рэклама LG 15-гадовай даўніны, у якой літаральна вось усё тое ж самае адбываецца. Гэта дзякуй Бульдозеру, що нам падкінуў яго. Адзінае, що прэс тут у нас вертыкальны, а не гарызантальны. Такі, як-то дай спісаць дамашку, спісвай, але толькі не слова ў слова. А не, ну слухай, а лагічна, 15 гадоў таму, гэта амаль пакаленне новае змянілася. Да ніхто там уже не бачыў гэтай рэкламы, давай па новай усё тое ж самае. Вось усё тое ж самае LG не калісьці зрабіла, прадстаўляючы свой телефон, так? Там нешта, там нейкі смартфон ці што. Далей. Цяпер была цікавая заўвага, Андрусік 1001 ноч, можа 1001. А чаго нічога не распавялі пра лістынг Notcoin? Гэта ж навіна нумар 1, па меншай меры сярод шкаляроў. Я, як дзед, зразумела, у вочы не бачыўшы, што такое. Выйшаў з гэтым пытаннем у інтэрнэт. Выйшаў з гэтым пытаннем у інтэрнэт. Што адказаў нам інтэрнэт? Праект Notcoin стартаваў у якасці невялікага эксперымента па уцягненню карыстальнікаў, дазваляе удзельнікам майніць токены у праграме Telegram. Так, што ты пра гэта ведаеш? Я нічога не хочу ведаць. Мне так криптовалюты просто... У гэтых словах у гэтым мяне шмат. Я не ведаю, што такое токены. Мы надта старыя для ўсяго. Токены, я ведаю токены ў Саус-парку. Цемнаскуры такі хлопчык, токен. Маленькі. Карацей, гэта нейкі гульнявы падыход, хутка прывабіў вялікую колькасць увагі, сабраўшы мільёны карыстальнікаў і стварыўшы жывую супольнасць. Вось так. Карацей, я потым узгадаў, што мой адзін знаёмы, з якім мы ў Мінску гуляем разам сабак, і он мне нешта распавядаў, што нешта ў Telegram, там нешта тыркаеш, пыркаеш, там нейкія грошы ці што, і там вывесці трэба, прадаеш, я што, нешта распавядаў, я неяк так не ўключаўся, таму што я калі нешта такі рэч чую, я адразу, матуліны інвестары пад'ехалі. Ну, вось гэта ўсе гэтай гісторыі. Ну, пэўна, пра гэта ідзе гаворка, што нейкім чынам у Telegram можна зарабляць грошы, нешта, пэўна, націскаючы, можа, там пальцам, можа, нешта трэба рабіць. Ну, карацей, гэта пэўна адсюль. І адказваючы на пытанне, чаго не распавялі пра лістынг Notcoin, Андрусік сам жа адказаў у гэтым сказе, напісаў, што па меншай меры сярод шкаляроў. Шкаляроў, я думаю, што ў нас і ў студыі нема. У нашым Телемост не прысутнічаюць шкаляры. І я думаю, што ў нас у гледачах таксама шкаляроў не тое, каб супер шмат. Ось. Так што гэта наш адказ, што мы пра Notcoin ведаем толькі, што нам падказаў Гугель. Ну і апошняе, тое, што мінулы відзік быў 42-гі, юбілейны 42-гі. Я тады казаў, што на 42-й хвіліне у вас будзе адказ на самае галоўнае пытанне жыцця у жыцці. І вось нам падказалі, што ж знаходіцца на 42-й хвіліне відзіка. Значыць, на 42-й хвіліне відзіка кажуць: добра, давай рухацца далей. Я думаю, што гэта шыкоўны лозунг для, в прынцыпе, для ўсяго жыцця. Так, адказ на любое пытанне, да што ж тут адбываецца. Добра, давай рухаемся далей. І гэта, дарэчы, Хікі Гік напісаў. І Алексей Гулев напісаў нам, што на 42-й хвіліне размова пра штучны інтэлект.
вось вам і паварот. Вось пра што гаворыць скарачаць прысутнасць штучнага інтэлекту ў нашых размовах. У нас, да, так, згодны. А в принципе, на гэтым і ўсё. Ці што да, яшчэ? я яшчэ хацеў зачапіць там адзін каментар пра тэмпературы? Да, пра тэмпературы. У мяне проста ёсць абнова па камплюктары па тэмпературах. Тут напісалі, што для такого кампактнага корпусу з паветраным ахалоджаннем нармальная тэмпература і што магло быць горш. Я таксама думаў, што будзе горш, і гэтыя тэмпературы яны ж яшчэ былі да таго, як я зрабіў андервольтинг відэакарткі. Андервольтинг — это калі ты памяншаеш напругу на відэаядро, на відэачып, пры гэтым захоўваеш тактавую частоту, на якой павінна быць гэтая напруга. Умоўна, у цябе там... У мяне было 1095 вольт на частоце 2820 МГц, штось такое на відэакартцы. Вось. І там з дапамогай гэтай Curve у MSI Afterburner ты там пакрысе там по 0,5 вольт змяншаеш эту напругу, выставляеш тую ж частоту, глядзіш, ці ўсё ў цябе працуе стабільна, ці не вылятае гульня, ці не адключаецца камплюктар, і такім чынам рухаешся да таго моманту, калі пачынае адключацца, калі пачынае вылятаць, калі пачынаюцца крашы. Вось, у мяне атрымалася зменшыць да 965 вольт з захаваннем частоты, прытым гульні працуюць стабільна, ўжо праверана на шмат такіх гульняў, і дзякуючы вось гэтаму змяншэнню прадукцыйнасць засталася тая ж. Фепісы ніхто не скраў, там можа 1 ці 2 фепісы нейкія скралі, але што карыснае, на 50 ватт зменшылася магутнасць, якую патрабуе відэакартка для працы, а гэта значыць, што зменшылася колькасць электрычнасці, якую яна пад'ядае. Ось гэта наэканоміў. Цяпер можаш нават без свайго пакета хадзіць у краму. Не, ну слухай, улічваючы, што было 212 ватт, а потым стала 160, ну такая на чвэрць прыемнае змяншэнне, мякка кажучы. Ну і тэмпературы зменшыліся прыкладна на 6-8 градусаў у залежнасці ад гульні, то бок у той жа Hellblade, калі са старымі вольтамі сядзець, там будзе 67 градусаў цяпла, калі з новымі 60 градусаў цяпла, то бок запас такі на гарачае лета, ён яшчэ зрабіўся яшчэ большым, і гэта даволі прыемна. Вось, таму з андервольтам яшчэ трэба будзе з працэсарам такім жа чынам паспрабаваць паглядзець, што атрымаецца, але ну такія даволі прыемныя лічбы. Таму калі вас пужалі маленькія корпусы, то надта моцна не пужайцеся. Адная, хутчэй за ўсё, праблема застанецца з пылюкай, яго просто трэба будзе чысціць, таму што тут няма гэтых пыльнікаў. Ну так, пыльнікаў. Вось, і ну, а ў астатнім тэмпературы такія. Слухай, у меня пытанне, вось у тебе такая маленькая скрынка стаіць. Скрыня, а можна вось там, дзе дзірачка мела, цябе паставіць просто вентилютер, каб ён туды дуў? Дзірачкамі да мяне? Перфарыраваны гэты бок, і вось просто туды паставіць вентилютер, каб ён просто дзьмуў на гэтай дзірачкі. Унутр ці не, звонку унутр. Ну можна, конечно, можна. Вось на тыя 50 ватт, якія ты наэканоміў, набудь сабе USB вентилютер, так разумееш, як ты нарабіў толькі справ. Аптымізацыя павінна адбывацца. Але не ўпэўнены, што знешні выгляд ад гэтага нейкім чынам не пагоршыцца. Пачакай, мы тут пра тэмпературы і вольты гаворым, а не пра знешні выгляд. Вось, цяпер дакладна ў мяне ўсё, можам перайсці да развітання. Пра кіно нічога ў цябе няма? Нічога няма. Не, я паглядзеўшы Invincible, там паглядзеўшы Цьму паглядзеўшы, але пакуль што Цемру. Это нямецкі серыял. Глядзеў?
Ой, там такая дзе дурасць ужо, але як-небудзь іншым разам пра гэта Ха-ха, добра. Добра. Ну што, усім вялікі дзякуй, што даглядзелі до конца. Націскайце абавязкова лайки, падабайкі, пішыце каментарыі, самыя цікавыя па тэме трапныя заўвагі. Мы абавязкова агучым і можам падыскутаваць і адказаць і усякае. Дзякуй вялікі і чакаем вас і на праглядзе гульнявых навін па аўторках і на праглядзе асноўнага шоу да наступных сустрэч. Вялікі дзякуй, бывайце.